Адбываецца, як вы ведаеце, праходзіць міжнародная выстава «Беларусі Біблія». Гэта вялікі міжнародны праект, вялікі і значны. Ці не ўпершыню ў нашай краіне экспануюцца настолькі важныя кніжныя помнікі. Ці не ўпершыню ёсць магчымасць пазнаёміцца з агулам цывілізацыйным развіццём чалавецтва праз кнігу кніг, праз Біблію, пачынаючы ад самых старажытных помнікаў пісьменства і завяршаючы самымі новымі, створанымі ўжо ў нашым стагоддзі. Гэта фактычна 5000годдзяў гісторыі, 5000годдзяў чалавечай цывілізацыі. Гэта абсалютна унікальны храналагічны абсяг, які паказаць нам было вельмі няпроста. І для ўмацавання выставачнай часткі у межах гэтага праекта атрымалася арганізаваць, можа недобра ацэньваць працу, але мне падалося вельмі цікавую і разнастайную навукова-асветніцкую праграму. Апрача тых заняткаў, што праходзяць у нас у бібліятэцы, арыентаваных на навукоўцаў, на экскурсійных праграм для спецыялістаў, у нас зладжаныя і дзіцячыя заняткі, пасяджэнні клуба маленькіх прафесараў, і заняткі з падлеткамі, і сустрэчы з духавенствам, але і вельмі цікавая навуковая праграма. Шматлікія лекцыі, круглыя сталы, сустрэчы, якія адбываліся на працягу гэтага месяца. Гэта сапраўды абсалютна унікальны марафон, як для нашай бібліятэкі. На некаторыя дні прыпадае ажно па 2 мерапрыемствы, вось і сёння такі дзень. І папярэдні працоўны дзень выставы, калі не казаць пра выходныя, у пятніцу мы мелі тое самае, ажно 2 мерапрыемствы. Сёння быў вельмі цікавы круглы стол, і сёння эпагеем гэтага дня, чарговага дня працы выставы, з'яўляецца лекцыя даўняга сябра нашай бібліятэкі, доктара сакральнай тэалогіі, вядомага даследчыка-біблііста, ініцыятара і арганізатара працы адной з значных груп па перакладзе Бібліі, міжканфесійным перакладзе Бібліі на беларускую мову, практыка і навукоўцу-тэарэтыка ў галіне бібліістыкі Ірыны Дубянецкай. Гэта лекцыя заяўлена на вельмі яркую і у нейкім сэнсе знакавую для нас тэму, прысвечаную шляху Бібліі да Беларусі і Беларусі да Бібліі. Пытанне фактычна гучыць як пытанне цывілізацыйнага развіцця беларускага народа ў кантэксце развіцця біблейскай традыцыі. І гэта выключна значная тэма для нас, бясспрэчна, уяўляе вялікую выключную цікавасць. Гаспадарня Ірына, вам слова, ласка. Дзякуй вялікі за такое прыгожае прадстаўленне. Перш чым пачаць гаварыць, я хачу пасадзіць усіх, хто стаіць. Таму што ёсць яшчэ свабодныя месцы, ёсць за сталом месцы, ёсць там ззаду ёсць месцы. Ёсць, паглядзіце, за сталом яшчэ 1, 2, 3, 4 месцы. І калі ласка, все сядайце, каб усім было утульна. Людзі будуць яшчэ падыходзіць, каб усім сапраўды была магчымасць сесці. За столом, калі ласка, сядайце, вось тут ёсць месца. За столом яшчэ 2 месцы ёсць. Вельмі рада ўсіх вітаць у гэты цудоўны кастрычніцкі вечар. І вельмі рада ўсіх вітаць у памяшканні, якое побач з гэтай фантастычнай выставай, якая сапраўды пашырае далягляды, пашырае далягляды Беларусі, уводзіць Беларусь у цывілізацыйны кантэкст, і гэты цывілізацыйны кантэкст уводзіць у Беларусь. Это больш-менш тое, пра што я хачу якраз гаварыць сёння. Я хачу даць такі збольшага агляд, бо час невялікі, можна тут курс лекцый чытаць на гэту тэму, якую я зрабіла, але зрабіць такі проста агляд, каб мы ўявілі сабе, як Біблія спрычынілася да фармавання таго свету, у якім мы з вами жывем. Маё адразу выбачэнне, я весь свой час на падрыхтоўку аддала на падрыхтоўку вельмі прыгожай каляровай прэзентацыі з усімі магчымымі карцінкамі, і па тэхнічных прычынах этой прэзентацыі не будзе. І таму глядзець, апроч як на мяне, няма на што. Я вельмі за гэта выбачаюся, але так ужо склалася. Олесь сказал про то, что выстава имкнется представить 5000 годов нашей цивилизации.
Але рэч у тым, што нашай цывілізацыі ёсць 5000 гадоў. Все, што было раней за гэтыя 5000 гадоў, мы не ведаем, бо гэта 5000 гадоў пісьмовай цывілізацыі. І вось цяпер у тым часе у гэтыя гады, у гэтыя месяцы, у гэтыя дні, у якія мы з вами жывем, у сённяшнім, у цяперашнім свеце адбываюцца якраз грандыёзныя, фантастычныя цывілізацыйныя змены. От гэтая цывілізацыя, якой 5000 гадоў, яна ўжо, відаць, выходзіць на нейкія новыя рэкі. Лягчэй за ўсё сказаць, што яна проста скончылася. Пачынаецца нейкі іншы свет, але пачынаецца ён па логіцы от гэтых 5000 гадоў, якім гэты свет развіваўся. Мы ведаем, як вот просто у нас на вачах мяняюцца сацыяльныя інстытуцыі, мяняецца сістэмы каштоўнасцяў, аўтарытэты, гендерныя ролі, мяняюцца сістэмы засваення, асвойвання, трансляцыі веды, працы з інфармацыяй і не кажучы там пра медыцыну, здароўе, перспектывы даўгалецця і несмяротнасці. І сапраўды вот той свет, які мы вельмі добра ведалі, і прычым не проста мы асабіста добра ведалі, не толькі той свет, у якім кожны з нас нарадзіўся і вырас, але той свет, які мы ведаем нашыя 5000 гадоў, вось гэты свет мяняецца. І у тым ліку мы гаворым пра такія завяршальныя працэсы цывілізацыі, мы гаворым пра канфлікт цывілізацыі, які цяпер дзесьці ў гэтым свеце робіцца вельмі яркі, калі сапраўды все, што бруілася дзесьці ў глыбінях, все выходзіць на паверхню і все мяняе нашае светабачанне, мяняе наше разуменне свету. І вось у гэтым свеце, што мы можам казаць пра Біблію і навошта нам казаць пра Біблію у гэтым свеце, калі відавочна сацыяльная роля Бібліі радыкальна іншая ад той, якая яна была там апошнія, скажем, 2000 гадоў. Роля Бібліі змянілася прыкладна пасля Другой сусветнай вайны, вот калі гэтыя перамены пачалі набіраць такую хаду. І на маю думку, калі мы прасочым фармаванне нашай цывілізацыйнай мадэлі, вот той цывілізацыйнай мадэлі заходняга свету, якая цяпер мяняецца, якая мяняецца на вачах і за сабою мяняе весь свет, мы пабачым, што ва ўсіх вузлавых пунктах гэтага цывілізацыйных працэсаў і ў цэнтры падзеяў самых важных момантаў развіцця гэтай цывілізацыйнай мадэлі была Біблія. Вот давайте пачнем з таго, што мы ўявім, як увогуле складалася, з чаго фармавалася Европа. Европа менавіта як цывілізацыйная мадэль, як цэласнасць. Яна мела, безумоўна, многа складнікаў, але з іх два былі асноўныя. Адзін складнік быў гэта грэка-рымская антычнасць, якая дала метад засваення свету, якая дала эстэтычныя крытэрыі, якая дала таксама пэўныя каштоўнасныя мадэлі. І другім велізарным буйным складнікам сталася хрысціянства. А Европа пачала фармавацца як Европа разам з раннім сярэднявеччам на закаце заходняй рымскай імперыі. І у гэтым свеце хрысціянства адыгрывала асноўную фарматуючую ролю. Хрысціянства вызначала не толькі каштоўнасці, не толькі духоўнае развіццё, духоўныя мадэлі, інтэлектуальныя мадэлі, але таксама і палітычныя, таксама і сацыяльныя, таксама і навуковыя, і шмат якіх іншых. Паўсюль, па сутнасці, хрысціянства працінала ўсе сферы Европы, асабліва на ранніх стадыях фармавання, але, зрэшты, і пазней. І вот калі мы глянем на гэтыя два складнікі, на грэка-рымскую цывілізацыю і на хрысціянства, як яно фармавалася, то мы знойдзем карані і аднаго, і другога, больш апасродкавана, менш апасродкавана, ўпроставыя, па-рознаму знойдзем іх у той цывілізацыі, якая і пачалася 5000 гадоў таму на старажытным Блізкім Усходзе. Старажытны Блізкі Ўсход гэта вось гэты такі прасторава-часавы кантынуум, які ахоплівае
от ад мяжы 4-3 тысячагоддзя, па сутнасці 3-е, 2-е, 1-е тысячагоддзе да нашай эры, ад Егіпту на захадзе да Месапатаміі і крышачку там, скажем, да Элам за Месапатаміяй на ўсходзе, ад Анатоліі, ад хетытаў ці хетаў у цяперашняй Турцыі на поўначы і да Персідскай затокі на поўдні. То есть гэта такі велізарны свет, у якім якраз фармавалася і плавілася і мянялася і развівалася вот тая цывілізацыя, якая пэўным чынам спрычынілася да фармавання гэтых абодвух складнікаў еўрапейскай традыцыі. Калі казаць пра грэка-рымскі складнік, то мы бачым, гэта не толькі наўпроставыя кантакты Грэцыі з цывілізацыйна моцным старажытна-блізкім усходам, гэта не толькі наўпроставыя запазычанні з Егіпту ўжо у першым тысячагоддзі да нашай эры, якіх было вельмі многа, якія вельмі многа паўплывалі на Грэцыю, але таксама і запазычанні з Месапатаміі, якая па вялікім рахунку была асноўным такім цывілізацыйным цэнтрам і асноўным, тут хутчэй менавіта сказаць, такім плавільным котлом, бо там все бурліла, там сутыкаліся все культуры, там сутыкаліся самыя розныя народы і не толькі прыносілі сваё, але і разносілі тое, што яны знаходзілі ў Месапатаміі, разносілі далей па ўсім астатнім свеце, пераважна, конечно, гандлёвымі шляхамі. І па сутнасці тое, што адбывалася ў Месапатаміі, фармавала некія мадэлі, некія інтэлектуальныя мадэлі, навуковыя мадэлі, эстэтычныя мадэлі на астатні свет. І у 8 стагоддзя да нашай эры пачынаецца, выбухае эллінская старажытная грэцкая цывілізацыя. Яна, мы пачынальнікам мы звычайна называем Гесіода, вялікага грэцкага мысляра, якой і першы, які сапраўды гістарычна вядома. Прыкладна гэтага часу і Гамер. І Гесіод першы кадыфікуе грэцкую сістэму светабачання. Ягоны такі грандыёзны тэкст «Агонія» расказвае пра тое, як свет прыйшоў да быцця, як і чаму паўстала тое, што паўстала, і якія ёсць сувязі паміж рознымі элементамі ў гэтым свеце. Сама па сабе гэта тэма вельмі глыбока блізкаўсходняя, вельмі глыбока месапатамская, па-першае. Тэматычна Месапатамія развівала касмаганічныя канцэпцыі свету вельмі моцна, і касмаганічныя канцэпцыі свету, іх некалькі розных мадэляў можна вылучыць, але нас гэта цяпер не цікавіць. Нас цікавіць тое, што сама па сабе гэта канцэпцыя пачатку, ідэя пачатку таго, у якім заключана все тое, што будзе развівацца далей, все магчымасці, все тое, што будзе, альбо тое, што можа быць, альбо нават тое, чаго не будзе ніколі. Яно все закладзена у тым, што у той некай першападзеі, якая дае пачатак існаванню таго света, як мы яго сабе ўяўляем. І у Месапатаміі касмаганічныя тэксты ствараліся не толькі дзеля тлумачэння, дзеля самастойнага тлумачэння таго, як паўстаў свет і што гэта все для нас значыць, але яны вельмі часта былі пралогамі да самых розных тэкстаў, і ад міталагічных да матэматычных, да навуковыя трактаты і лекарскія замовы мелі перад сабою нейкія касмаганічныя пачаткі з тым, каб все, што адбываецца цяпер, впісаць у гэтую велізарную карціну касмічнага існавання. І у Месапатаміі многа было розных гісторый. На паўночнай Месапатаміі быў такі народ хурыты. Яны потым былі часткай велізарнай хетыцкай імперыі ў другім тысячагоддзі да нашай эры. І мы маем клінапісныя таблічкі, хурыцкую клінапісную таблічку прыкладна 14-12 стагоддзя да нашай эры, значит, такая сярэдзіна другого тысячагоддзя, якая расказвае гісторыю стварэння свету, якую мы чытаем потым у Гесіода у 8 стагоддзі да нашай эры. То есть гэтая гесіодаўская кадыфікацыя свету расказвае тую самую гісторыю стварэння, якую расказваюць таблічкі Міта пра Кумарбі.
і як бы з той самай паслядоўнасцю і з тымі самымі падыходамі. І вот гэта першы момант, калі мы бачым, як сапраўды просто вот гэтыя месапатамскія ідэі, вобразы і разуменні свету прыходзяць у Европу. А далей яны прыходзяць любымі іншымі чынамі. Мы дагэтуль з вами лічым час по месапатамску, мы лічым час, як у сутках у нас 2 разы по 12 гадзін, 24 гадзіны. Мы дагэтуль уяўляем сабе прастору вот у гэтых 360 градусах, якія нам задала Месапатамія. І мы дагэтуль делим интеллектуальный свет на галіны, на навукі, на падраздзелы і раздзелы чалавечай веды, як гэта было зафіксавана ў славутай бібліятэцы Ашурабаніпала 7 стагоддзя да нашай эры, першага тысячагоддзя да нашай эры. Рымскае права перагуквалася з кадыфікаванымі нормамі, нармаванымі законамі, якія таксама задала Месапатамія дзесьці на самом пачатку другого тысячагоддзя да нашай эры, ўжо ў 18 стагоддзі да нашай эры мы маем кадыфікаваныя законы, і зразумела славуты кодэкс Хамурабі, які прынамсі кожны з вас хоць як-небудзь чуў, які фармулюе не толькі розныя нормы права, але таксама вот вядомую цяпер усімі улюбёную прэзумпцыю невінаватасці, якую мы потым таксама бачым у рымскім праве, якую мы таксама больш-менш у тых самых фармулёўках мы знаходзім на пачатку нашай эры у рымскіх законах. Так, вот з тымі самымі фармулёўкамі, што ідэя палягае ў тым, што той, хто абвінавачвае, мусіць прадставіць доказы, а не той, каго абвінавачваюць. Так, вот дакладна, як гэта было прапісана ў другім тысячагоддзі да нашай эры у кодэксе Хамурабі. І в іншых кодэксах, вот і кодэксаў было много. І вот тое, што у Месапатаміі самае ранняе пісьменства, мы не можам дакладна сказаць, Егіпет ці сумеры пачынаюць пісьменства, пачынаюць больш-менш адначасова, больш-менш на мяжы 4-3 тысячагоддзяў да нашай эры. Але Егіпет існаваў са сваёй сістэмай пісьма больш ізалявана сам па сабе, а Месапатамія сваю сістэму пісьма распасюдзіла на весь тагачасны цывілізаваны свет. І, напрыклад, тыя самыя хетыты, якіх мы ўжо называем, это першая індаеўрапейская вядомая нам цывілізацыя, прародзічы індаеўрапейцаў, якія веравалі інтэнсіўна на старажытным Блізкім Усходзе ў другім тысячагоддзі да нашай эры у цяперашняй Турцыі, пісалі на сваёй хетыцкай мове, у якой слова неба гучыць як небес, словы, якія вы можаце проста пазнаць сярод саміх сябе, пісалі клінапісам. Таму што Месапатамія пісала клінапісам. Значит, не только все культуры, все дзяржаўнасці, все розныя культурныя мадэлі, якія бурлілі ў Месапатаміі, яны ўжывалі клінапіс. І нават самы першы алфабет, які прыдумала чалавецтва, это таксама другое тысячагоддзе да нашай эры, это прыкладна таксама дзесьці 14 стагоддзя да нашай эры, на ўсходнім міжземнамор'і, цяпер у гарыце цяперашняя Сірыя, узнікае першы алфабет, это рэвалюцыя, інтэлектуальная, велізарная інтэлектуальная рэвалюцыя, запісваць слова фанетычна. Гэта першы алфабет таксама клінапісны. А потым, прыкладна праз 1000 гадоў, узнікае ўжо другі алфабет далёкіх нашчадкаў у гарытаў, якія былі знішчаны у тым самым другім тысячагоддзі. У першым тысячагоддзі фінікійцы ствараюць іншую алфабетную сістэму, якая з назвамі літар дагэтуль вядомая нам усім. Калі алеф стаў у грэцкай традыцыі альфаю, у лацінскай проста А, і мы гаворым проста А. Так, і з фінікійскага алфабету паўсталі спачатку грэцкі, потым лацінскі, а на ўсходзе паўстаў гэты гебрайскі ці квадратны арамейскі, мы яго называем квадратны арамейскі шрыфт, які таксама паходзіць наўпрост ад фінікійскага алфабету. І такім чынам все вядомыя цяпер алфабеты так ці інакш паходзяць ад фінікійскага. І такім чынам мы бачым, што вось гэтая
і Грэцыя, і Рым у сваёй антычнасці вельмі много бралі са старажытнай Месапатаміі. Там нават зодыяк вядомы вам цяпер, так, вот астранамічны падзел неба падзел экліптыкі на 12 сузор'яў. Іх не 12, іх можаце дзяліць як хочаце, так, як заўгодна, бо зоркі ёсць зоркі. Падзел на гэтыя 12 сузор'яў, дакладна з тымі самымі ўяўленнямі пра жывёлу, функцыянаваў у Бабілоне у другім першым тысячагоддзях да нашай эры, потым мы яго знаходзім у грэкаў, потым мы яго знаходзім у Европе, і бачыце, ён дажыў нават тут у нашых, нават не сказаць, што рудыментарна, а вельмі нават пачаў квітнець у цяперашнім часе. А з другога боку, калі мы гаворым пра хрысціянства, вот тут мы наўпрост падыходзім да Бібліі. Хрысціянства таксама нарадзілася на старажытным Блізкім Усходзе. Хрысціянства адаптавала Біблію як свой асноўны тэкст. Гэта пачалося яшчэ ў канцы першага стагоддзя нашай эры, асабліва бурна пайшло ў другім-трэцім стагоддзях нашай эры. І гебрайская Біблія, якую раннія хрысціяне якраз і называлі святым пісаннем, пасля да гэтага тэрміну далучылася і тое, што мы цяпер называем Новы Запавет, гебрайская Біблія была натуральным прадуктам старажытнага Блізкага Ўсходу. Яна ўтварылася ў першым тысячагоддзі да нашай эры, дакладна дата немагчыма сказаць. Самыя раннія надпісы на гебрайскай мове належаць дзесьці на мяжы другога першага тысячагоддзяў да нашай эры. Пра тэкст Бібліі як такой мы упершыню чытаем у самой жа ж Біблію, у кнізе Нееміі, у 8 раздзеле, у самым першым вершы гаворыцца пра тое, а это ўжо момант вяртання з Бабілону, гаворыцца пра тое, што вот святар Эзра выйшаў і чытаў з кнігі. І далей, і ў канцы гэтага раздзелу гаворыцца, што і чытаў закон Маісеевы. І ў канцы кнігі тое самае называецца законам Божыім, які чытаў Неемія, і гэты закон Божы чытаўся кожны дзень цягам 7 дзён. Вот это першы раз, калі мы бачым, што сапраўды ёсць кніга, сапраўды ёсць тэкстам, і змест гэтай кнігі пераказваецца, і гэты змест блізка вельмі да того, што мы маем у гебрайскай Бібліі цяпер. І таким чынам Біблія вбірае в сябе і ідэі, і вобразы, і вот эту энергетыку старажытнага Блізкага Ўсходу. Яна наскрозь працятая Егіптам і Месапатаміяй. Дзве парадыгмальныя падзеі, якія ёсць у гебрайскай Бібліі, да якіх бясконца вяртаюцца аўтары практычна ўсіх біблійных кніг, самых розных біблійных кніг, якія ўвесь час рэкапітулююцца, узнаўляюцца і узгадваюцца. Гэта сыход з Егіпту, пераход праз Чырвонае мора, які стварыў народ. І потым гэта бабілонскі палон і выхад з бабілонскага палону, які стварыў гэты народ у тым выглядзе, у якім ён потым стаўся, які сапраўды сфармаваў у вельмі ясным, вельмі дакладным выглядзе канцэпцыю адносінаў паміж Богам і народам, паміж Богам і чалавекам, паміж людзямі у супольнасці, законы фармавання супольнасці і гэтак далей, і гэтак далей. І нават можам згадаць, што калі як вобразы Егіпта, калі яны канцэптуальна ў гебрайскай Бібліі, звычайна Егіпет гэта вораг, то на падзеевым узроўні пры любой нагодзе, пры любой бядзе нашы персанажы Бібліі бягуць у Егіпет, бягуць туды хавацца. То есть это такое надзейнае месца. І гэта ажно працягваецца ажно да Новага Запавету, дзе мы памятаем, калі паўстала небяспека для дзіцяткі Ісуса, святое сямейства пабегло ў Егіпет. І гэта бегчы ў Егіпет пры любой бядзе мы чытаем праз усю гебрайскую Біблію. І калі мы чытаем, напрыклад, у гарэцкія тэксты, там, дзе якія пісаныя першым у свеце алфабетам, тэксты другога тысячагоддзя да нашай эры, мы знаходзім не проста ідэі, а саму мову, самі вобразы, саму метафорыку, сам спосаб выражэння думкі, які мы потым будзем бачыць у гебрайскай Бібліі. Гебрайская Біблія пісалася не на пустым месцы, а напісалася ў вельмі жывым, вельмі якраз і літаратурна, у тым ліку энергетычным свеце. І гэта все мы такім чынам праз Біблію мы можам прасачыць вельмі добра, якой быў гэты свет.
І праз гэты свет, калі мы яго даследуем, мы можам зразумець Біблію. Таксама гэта як бы рух у два бакі. І вот раннее хрысціянства адаптавала гебрайскую Біблію, як я уже сказала. І так, калі хрысціянства пачало пашырацца па Рымскай імперыі, гэта пачалося ў 4 стагоддзі нашай эры, 4 стагоддзя, гебрайская Біблія і хрысціянская Біблія ўвогуле, якая складаецца з двух няроўных частак гебрайскай Бібліі, Старога Запавету і Новага Запавету, сталася самай пашыранай, самай перапісванай, самай капіяванай кнігай за всю гісторыю існавання чалавецтва. Ніводная кніга нідзе нават і блізка не падыходзіць да таго аб'ёму перапісвання і капіявання, якое мы маем у гебрайскай Бібліі, якое маем у Бібліі і Новым Запавеце. Больш за тое, калі гебрайская Біблія была падмуркам для юдаізму, які як рэлігія паўстае пасля 70-го году нашай эры, пасля страшэннага разбурэння храму і таму ўсіх падзеяў з гэтым звязаным, і застаецца праз наступныя 2000 гадоў рэлігія, якая перш-наперш чытае, інтэрпрэтуе і разумее гебрайскую Біблію. Хрысціянства адаптоўвае гебрайскую Біблію, стварае з яе Стары Запавет, робіць Новы Запавет і таксама уважае Біблію за свой пункт зборкі, за свой падмуркавы тэкст, за свой асноўны аб'яднаўчы тэкст. Але і ў 7 стагоддзі, калі ўзнікае іслам, іслам таксама вельмі многа ў чым бярэ тыя самыя вобразы, тыя самыя персанажы і тыя самыя падзеі і сюжэты бярэ з гебрайскай Бібліі Новага Запавету. І такім чынам Біблія робіцца ў падмурку трох вялікіх монотэістычных рэлігій, якія вельмі моцна спрычыніліся да фармавання Еўропы. І калі казаць пра Беларусь, яны якраз гэтыя тры рэлігіі вельмі моцна спрычыніліся да фармавання Беларусі. І у гэтым сэнсе Беларусь можа быць проста прызмаю, праз якую мы можам глядзець, як гэтыя тры рэлігіі фармавалі Еўропу, як яны фармавалі свет. І так што, бачыце, да таго, як распалася заходняя Рымская імперыя і паўстала тое, што сапраўды з чаго будзе фармавацца Еўропа, Біблія ўжо была ў цэнтры падзеяў. А далей, дзесьці, прыкладна там пераход у 5 стагоддзі нашай эры, пачынаецца тое, што мы называем раннім сярэднявеччам, паступова пачынае фармавацца тое, што ёсць тэрміны хрыстэндам, тое, што ёсць як бы правобраз Еўропы як цэльнасці. І Біблія заўсёды будзе разам. І калі хрысціянства фармуе Еўропу, хрысціяне ўвесь час перапісваюць Біблію. Хрысціяне ўвесь час прадукуюць новыя і новыя манускрыпты Бібліі. Яны яе чытаюць, яны яе перапісваюць, распаўсюджваюць, прапагандуюць. Яны Біблію вывучаюць і Біблію выкладаюць, і па ёй жывуць, па ёй вучацца. І ўсё гэта адбываецца, это не проста, калі казаць Біблія, то дакладна будзе сказаць, это заўсёды будзе перакладная Біблія. І хрысціянская Біблія па сутнасці сваёй гэта перакладная Біблія. Хрысціяне першага стагоддзя і адпаведна другога, трэцяга і далей ўжо інстытуцыялізаванае хрысціянства 4 стагоддзя і далей прыняло гебрайскую Біблію як святое пісьмо не в арыгінале, а ў раннім перакладзе на грэцкую мову, званым Септуагінту, перакладзе, які быў зроблены гебрайскай супольнасцю в Александрыі ў Егіпце цягам 3-1 стагоддзяў да нашай эры, то есть дастаткова доўгі час. І гэта, між іншым, таксама это самы першы прыклад буйнога такого корпусу тэкстаў, перакладзенага з адной мовы на другую. Пераклады з часу рабіліся у старажытным свеце. Мы ведаем пераклады нават і у гарыцкіх тэкстаў, у хітыцкіх тэкстах. Мы бачым пераклады і сумера-акадскія, маем розныя пераклады, але гэта з'ява не вельмі частая. І гэты вельмі вялікі корпус тэкстаў перакладзены адмыслова практычна для Александрыйскай бібліятэкі. Гэта таксама такая вельмі яркая з'ява. І калі ён
прагучаў па-грэцку на тагачаснай лінгва франка, тагачаснай мове міжнародных зносінаў, мове, якую все ведалі незалежна ад роднай мовы, гэты тэкст пачаў вот як бы сваё новае жыццё, сваё новае ўздзеянне на чалавецтва, і хрысціяне прынялі гэты тэкст менавіта ў грэцкім варыянце. І Евангелі, калі яны цытуюць гебрайскую Біблію, яны цытуюць яе септуагінты. Пераважна, вельмі рэдка мы маем, вельмі рэдка у Марка мы маем цытаты напроз гебрайскай Бібліі, а найчасцей гэта будуць цытаты менавіта септуагінты. І значит, дзеля таго, каб Біблію чытаць, распаўсюджваць, каб яе несці іншым людзям, пашыраць, хрысціяне, раннія хрысціяне робяць вельмі шмат розных цікавых рэчаў, якія пабочным эфектам маюць прасоўванне цывілізацыі і развіццё культуры, велізарнае магутнае развіццё культуры. Найперш мяняецца фармат кнігі, і гэта мы таксама можам на гэтай нашай выставе вельмі добра паглядзець. Пісаныя тэксты пісалі у Егіпце, у Месапатаміі, апроч того гліняных таблічак, на якіх пісала Месапатамія, тэксты пісаліся на ускрутках. Это значит, пераважна это былі у старажытнасці, это былі папірусныя скруткі, якія вырабляліся ў Егіпце, і тэксты запісваліся на папірусных аркушах калонкамі. І потым гэтыя аркушы маглі склеівацца, і скруткі маглі быць вельмі даўгімі. Вот самая даўгая на дадзены момант кніга мёртвых, якая ў нас ёсць, яна парадку 36 метраў. Уявіце сабе, это, абматаць пакой вот так вот. А меншае, большае, і вот у нас это тэрмін кніга, том, оно ідзе ад разумення скрутку, як кнігі. Скрутак можа быць маленькі, можа быць вялікі, любы, але гэта будзе цэльная кніга. Калі паўсталі праблемы з Егіптам і з папірусам, у Малой Азіі вынайшлі пергамент, і гэтыя ж самыя скруткі рабіліся з пергаменту. І вось гебрайскія тэксты все пісаліся ў скрутках. І апроч гліняных таблічак, на якіх пісалася все, тыя, хто пісаў у скрутках, скрутак быў як бы адзінай паважнай формаю тэксту. Можна было пісаць на так званых астраконах, это значит там адміністрацыйныя нейкія дакументы, там нейкія гандлёвыя дамовы маглі пісацца, там астраконы гэта аскепкі. Это вот калі там кавалкі керамікі, да? Разбітыя глякі, альбо нават часам адмыслова для гэтага вырабленыя. Але сур'ёзныя тэксты заўсёды пісаліся ў скрутках. Несур'ёзныя тэксты, апроч астраконаў, былі таксама кодэксы. Это значыцца вот на дошчачку нашытыя такія, просто уже абрэзаныя некалькі аркушоў пергаменту. Альбо папірусу, так, якія можна гартаць. І от хрысціяне адаптавалі кодэкс як форму кнігі, і кніга, якую мы сабе уяўляем кнігу, і нават, скажем, у сучасных фільмах, у якіх расказваецца пра кнігу Саламона, там што-небудзь выносіць у нейкія вельмі даўныя часы, вы заўсёды пабачыце кнігу, там будуць, значыць, ужо гэтыя кіношнікі равяць кнігу, якую гартаюць, кніга, якая абсалютна анахраністычная, якой быць не магло. Такую кнігу, якую мы ведаем цяпер, кнігу, якую мы чытаем ад першай вокладкі да апошняй, альбо злева направа, альбо справа налева, у залежнасці ад таго, як мы пішам, па сутнасці зрабілі хрысціяне. І зрабілі дзеля Бібліі, дзеля таго, што это не толькі таму, што гэта было больш эканамічна, што гэта можна пісаць з двух бакоў, это ў 2 разы танней матэрыял, чым гэта будзе для скрутку, але гэта таксама зручна браць з сабою месіянскія падарожжы і вельмі зручна шукаць патрэбныя цытаты дзеля аргументацыі ў спрэчках. То есть это былі абсалютна практычныя меркаванні, дзеля чаго кодэкс быў больш зручным за скрутак, але такім чынам кніга сталася кодэксам, а не скруткамі. Цяпер мы все ж таки все уже пішам у тым, што ёсць нашчадкамі кодэксаў, і пішам і чытаем тыя кодэксы. Але гэта адна рэч. А другая рэч, дзеля таго, каб несці Біблію да народаў, якія не чыталі па-грэцку, Біблію трэба было перакладаць. Першыя пераклады, конечно, рабіліся дзесьці самых першых на лаціну, таму што ў Рымскай імперыі вельмі шмат дзе была пашыраная лаціна. Ужо ў 2 стагоддзі мы маем цэлы набор перакладаў на лацінскую мову, які завецца старая лаціна, ветус лаціна, якія потым толькі ўжо у 4-5 стагоддзі, на мяжы 4-5 стагоддзя ўжо Геранім дзеля таго, каб упарадкаваць самыя розныя пераклады Бібліі на лацінскую мову, робіць новы пераклад на лацінскую мову, які потым будзе паступова пранікаць у заходнееўрапейскі свет, і дзесьці ад 13 стагоддзя завецца вульгатаю.
і на момант канца сярэднявечча станецца ўжо адзіным стандартным тэкстам Бібліі, які ведае весь заходні свет. То есть гэта лацінская Біблія. Для іншых народаў рабіліся іншыя пераклады. Лацінская мова была пісьмовую мовою, безумоўна, і была там велізарная літаратура на лацінскай мове, і на лацінскую мову не было праблем перакласці Біблію. Але большасць моваў не мелі свайго пісьменства, адпаведна народы, культура не мелі свайго пісьменства, не мелі ў гэтым патрэбы, але дзеля таго, каб гэтае пісьменства, дзеля таго, каб народы змаглі чытаць і разумець Біблію, пачалі не толькі рабіцца пераклады Бібліі на розныя мовы, але і рабіцца пісьменства для гэтых моваў. То есть вынаходзіліся алфабеты адмыслова дзеля таго, каб перакласці Біблію на мову. Это 4-5 стагоддзе самы бурны працэс адбываецца. Я вот на самом першым круглым столе абяцала, што я не буду пра гэта паўтараць на лекцыі, але хаця б у 2 словах скажу, што вот хаця б вельмі яркія прыклады. Вот готская Біблія, якую на готскую мову дзеля навяртання готаў у хрысціянства перакладае біскуп Вулфіла, які робіць готскі алфабет, складаючы яго там бярэ грэцкі трошку лаціны, трошку рунаў германскіх, трошку новых знакаў і робіць адмысловы алфабет. І гэта па сутнасці першае пісьменства на германскіх мовах. І гэта тое, што потым ніколі не будзе забытым, і тое, што потым прывядзе да вельмі вялікага зацікаўлення германцаў і потым уже немцаў у Бібліі, у перакладах Бібліі на нямецкую мову. Готы сышлі, распусціліся ў германскім моры, але ад іх засталася готская Біблія, якая нам гаворыць пра тое, як выглядаў тэкст Бібліі у тым часе, як ён уяўляўся. У 4 жа стагоддзі біскуп Месроп Маштоц вынаходзіць алфабет дзеля перакладу Бібліі на армянскую мову, робіць яго тым самым, літаркі маюць іншы выгляд, але парадак літарак такі самы, як яшчэ ад фінікійскага, значыць, праз грэцкую і лацінскую мовы. І гэты алфабет ужываецца дагэтуль з вельмі невялікімі зменамі, быў зроблены адмыслова дзеля, не проста ён быў адмыслова зроблены дзеля перакладу Бібліі, але ён стаўся вот гэтым вот самым цэнтрам, пунктам вот фармавання армянскай ідэнтычнасці. Тое самае трошачку пазней адбылося з грузінамі. Тое самае было ў 5 стагоддзі. Вынайдзены грузінскі алфабет дзеля перакладу Бібліі на грузінскую мову, які алфабет ужываецца дагэтуль, і таксама яднае тое, што робяць грузінамі ў першую чаргу, гэта сваё пісьменства. Далей, праз усё сярэднявечча. У 9 стагоддзі тое самае адбываецца са славянскай мовай. Дзеля перакладу Бібліі на славянскую мову, на мову Балгарыі, Верхняй Маравіі, браты з грэцкай Тэсалонікі Кірыла і Метод распрацоўваюць алфабет. І такім чынам, зноў-такі дзеля, і весь алфабет, які мы з вами дагэтуль карыстаемся, алфабет, які там быў вельмі шырока пашыраны, ад якога там спрабуюць адбіцца многія народы, некаторыя там ужываюць паралельна там лацінку, кірыліцу, гэты алфабет быў зроблены дзеля перакладу Бібліі, які таксама для вельмі многіх краін славянскага свету таксама з'яўляецца важным пунктам ідэнтычнасці. І праз усё сярэднявечча пераклады Бібліі ўжо ўсталяваныя, новыя не робяцца, Біблія раз-пораз перакладаецца, але Біблія застаецца самым перапісваным тэкстам. І калі мы паглядзім на сярэднявечныя манускрыпты, мы бачым, што все уявления тагачаснага чалавека пра свет, все эстэтычныя уявления, вся любоў і да Бога, да сусвету, да людзей, вся вылілася ў афармленне Бібліі альбо у стварэнне біблійных вобразаў у мастацтве, выяўленчым мастацтве, у жывапісу, скульптуры, архітэктуры праз усё сярэднявечча. І па сутнасці Біблія працінала ўсё сярэднявечнае жыццё. І цягам сярэднявечча дзесьці все гэта ўсталявалася, і Біблія была ўвогуле адзіным абсалютным аўтарытэтам. І можна нават сказаць, што ўвогуле все пытанні ўжо былі зададзеныя, все адказы былі дадзеныя, і вам заставалася толькі гэтыя адказы вывучыць, толькі засвоіць, як бы асноўныя тэксты былі все створаныя, на іх все абапіралася, і гэта выбухае, все гэта мяняецца ў 15 стагоддзі, 15-16 стагоддзі перакульваюць свет абсалютна.
цалкам перакульваюць там да гары нагамі. У 15 стагоддзі адбываецца цэлы шэраг велізарных падзеяў, мы называем гэта, пачынаецца, і у тым ліку это і эпоха вялікіх адкрыццяў. Там зараз я не буду паглыбляцца ў гэтую тэму, бо я задавальненне бы пра яе бы хвілін 20 расказала, а то мы да Беларусі ніколі не дойдзем. Але хаця бы вот самыя такія простыя рэчы таксама абазначым нейкія важныя вельмі пункты. Па-першае, свет у самым канцы 15 і пачатку 16 стагоддзя свет аказваецца не тым месцам, як мы пра яго думалі. Пачынаюцца геаграфічныя адкрыцці. І пачынаюцца, у самым канцы, ў 1492 годзе Колумб перасякае Атлантычны акіян праз памылку, открывае цалкам іншы мацярык, тады ў 16 стагоддзі аплывываецца вся Афрыка, Індыя, і пачынаецца не проста адкрыцці, пачынаецца экспансія от гэтай цывілізацыйнай мадэлі, якая фармуецца в Европе на іншы свет. Пачынаецца каланізацыя. Разам з каланізацыяй ідзе місіянерства. Разам з каланізацыяй ідзе хрысціянізацыя, адпаведна і бібліфікацыя астатняга свету. Вельмі важная падзея адбываецца ў 1453 годзе, спадзяюся, вы яе пазналі, это падзенне Бізантыі. Гэта мусульманскія туркі захопліваюць Канстантынополь, сталіцу Бізантыі. Бізантыя была ўсходняя Рымская імперія. Заходняя Рымская імперія пала дзесьці ў 4 стагоддзі нашай эры, 4-5, так, і дала пачатак Европе, але захоўвалася Бізантыя. Бізантыя была ў шчыльных вельмі стасунках з Европаю, але па-свойму развівалася трошку па-іншаму. І галоўнае, што яна захавала традыцыю біблійнага тэксту у грэцкім варыянце, па-грэцку. У той час, як Европа па-грэцку, апроч Грэцыі па-грэцку нідзе ўжо в Европе не было. І Біблія была па-грэцку, і от калі туркі заваявалі Канстантынополь, грэкамоўныя бізантыйцы хлынулі ў Европу і прыхапілі з сабою свае Бібліі. І, адпаведна, другая палова 15 стагоддзя – гэта перажыванне велізарнага шоку для ўсёй заходняй Европы, таму што грэцкія манускрыпты адбіваюць іншую тэкстуальную традыцыю Бібліі, чым вульгата. І аказваецца, што Біблія, якая была вось гэтым вось адзіным непарушным камнем веры, у якім былі так ці інакш адказаны ўсе пытанні, якія ўзнікалі, узнікнуць альбо ніколі не ўзнікнуць, яны заўсёды былі там, раптам аказалася, што гэта мае сваю гісторыю, што яна нейкім чынам развівалася, што яна не такая адназначная, як мы пра яе думалі. І гэта разварушыла розум не менш, чым пашырэнне даляглядаў геаграфічных. Бо гэта сапраўды самі, вся наша канцэпцыя свету раптам она знутры вывернулася на вонкі. І яна сталася ў разы больш. І калі пачынаецца разам з геаграфічным, з каланізацыяй, пачынаецца глобалізацыя свету, яна пачынаецца на іншых ментальных арыенцірах, на іншых ментальных уяўленнях, таму што раптам сапраўды все не так, проста все не так адназначна, як мы гэта уяўлялі сабе стагоддзямі. І у сярэдзіне 15 стагоддзя яшчэ адна вельмі важная падзея. Йоган Гутенберг робіць друкарскі прэс, друкарскі станок, ці варштат. І гэты варштат робіць, па сутнасці, першую сур'ёзную інфармацыйную рэвалюцыю пасля вынаходніцтва алфабету. І кожная кніга, якую трэба было перапісваць там цягам года альбо гадоў, і дзеля таго, каб з ёй пазнаёміцца, кнігі, конечно, вандравалі разам з гандлярамі і падарожнікамі, але асноўныя кнігі захоўваліся ў нейкіх пэўных, былі прывязаныя да нейкіх пэўных бібліятэк, пэўных абацтваў, ці пэўных замкаў. І дзеля того, каб з імі пазнаёміцца, маглі людзі падарожнічаць праз усю Европу, каб пачытаць, пазнаёміцца з гэтым манускрыптам. Цяпер гэтыя манускрыпты ператварыліся ў друкаваныя кнігі і сталі даступныя ўсім. І гэта, конечно,
мяняе вельмі моцна уяўленне пра свет, і вот тут зноў Біблія аказваецца ў цэнтры падзеяў. Вот у самым цэнтры гэтага віру, які перакуліў наш свет, апынулася Біблія, апынулася вот гэтае новае разуменне Бібліі. Зноў узнік інтарэс да Бібліі на арыгінальных мовах, па-першае. Ужо пачалі параўноўваць манускрыпты па-другое, паглядзець, што ж там адбываецца, што ж такое, што ж, дзе ж тады, вот як жа ж тады вот нам фармуляваць гэтую Божую праўду. Пачынаюцца біблійныя даследаванні, разам з біблійнымі даследаваннямі пачынаюцца ўвогуле даследаванні свету, даследаванні той рэчаіснасці, у якой мы сябе знаходзім. І тут 15 стагоддзе выбухае Рэнесанс, 16 стагоддзе Рэнесанс пачынае абуджаць думку, Рэнесанс абуджае тое, што можна цяпер назваць нацыянальным мысленнем. Это, конечно, зноў будзе анахраністычна да таго часу, але тым не менш нейкія тэксты пачынаюць там дзесьці стварацца на мясцовых мовах, хаця прынамсі адміністрацыйныя, апроч Італіі, у якой нацыянальнае мысленне пачынаецца яшчэ у 14 стагоддзі, дзе за одно стагоддзе Італія дае Данте, Петрарку і Боккаччо, і все гэта ў 1300-х годах. І пачынаюцца ввогуле ўяўленне пра тое не толькі хто мы як чалавек перад Богам, а хто мы як супольнасць, хто мы як народ. І гэтыя думкі пачынаюць вельмі моцна вярэдзіць і хваляваць людзей. Яны прыходзяць і ў Беларусь таксама. І даследаванне Бібліі робяцца дзесьці ключавымі у гэтых інтэлектуальных пераменах. Дзесьці на самым пачатку 16 стагоддзя у Гішпаніі рыхтуецца першае тое, што мы называем Біблія паліглот. Мы маем на нашай выставе паліглоты, і якраз гэтая камплутасіанская Біблія мы таксама і маем. У камплутасіанскім універсітэце ў Алькале рыхтуецца Біблія, у якой тэкст будзе адразу па-грэцку, па-ебрайску, па-арамейску старгум анкілоса і на лаціне, дзе даследчык зможа глядзець, што адбываецца з гэтым звыштэкстам, з гэтым супертэкстам. Праўда, там па розных прычынах, это была вельмі вялікая праца, это рабіліся пераклады свае на лаціну. Это вельмі была вялікая падрыхтоўка, шмат людзей было задзейнічана, і тым часам такі самы славуты персонаж, самы рухавы персонаж на пачатку 16 стагоддзя, Еразмус з Роттердаму, Десидеридус Еразмус, быў падбухтораны сваімі сябрамі зрабіць хуценька такі нарматыўны грэцкі новы запавет. І камплутасіанская Біблія была дзесьці падрыхтаваная больш-менш у самым часе, але Еразмус хуценька там за некалькі месяцаў, за паўгода скампіляваў з розных манускрыптаў грэцкіх, скампіляваў новы запавет. І ў 1516 годзе ён яго выдаў. І гэта сталася таксама паваротным момантам, таксама пра яго не будзем падрабязна казаць, вы можаце даведацца і без мяне, это все цікавыя гісторыі. І, правда, ён яшчэ ухітрыўся атрымаць і аўтарскае права, яшчэ адзінае права на распаўсюд гэтага тэксту і ў імператара, і ў папы адразу. І таму, калі гішпанцы, якія раней пачалі, яны не маглі, у іх был гатовы прадукт, яны не маглі яго надрукаваць, яны не атрымлівалі дазволу, таму што Еразмус меў унікальнае аўтарскае права. І толькі ў 20-м годзе выйшаў гэты паліглот. І таксама ён пачаў мяняць, просто таму што ўжо сапраўды любы навуковец, любы даследчык, які там мае працу з мовамі, мог глядзець, што ўвогуле адбываецца з біблійным тэкстам, і параўноўваць гэтыя рэчы. І все гэтыя новыя рухі рыхтуюць яшчэ одну рэвалюцыю інтэлектуальную, якую мы завем рэфармацыя. У 16 стагоддзі адбываецца рэфармацыя. 31 кастрычніка, вось уже вельмі хутка, у нас сёння 16-го. 31 кастрычніка 1517 году Мартин Лютер у Віттенбергу публікуе свае 95 тэзісаў, у якіх ён прапануе рэфармаваць каталіцкую царкву, якая ёсць асноваю грамадства.
Нават вы все ведаеце легенду, што ён іх прыбіў цвікамі на Віттенбергскім саборы. Он прыбіў, не прыбіў, мы не ведаем, але апублікаваў. І рэфармацыя, вот гэты рэфармацыйны рух, ён як лясны пажар, вельмі хутка ахоплівае всю Европу, і ён абуджае па сутнасці Европу. І вот тая сярэднявечная Европа, якая была дзесьці на інтэлектуальным узроўні, пачаліся абуджэнні у рэнесанснага плану, то прабуджэнне сапраўднае адбываецца разам з рэфармацыяй, контррэфармацыя, якая з яе аспрэчвае, гэта і то вельмі важныя інтэлектуальныя рухі. У Европе палыхаюць рэфармацыйныя войны, рэлігійныя войны, у Вялікім княстве літоўскім палыхаюць рэфармацыйныя рэлігійныя дыскусіі. З тае прычыны, што Вялікае княства літоўскае было своеасаблівым чынам впісанае у гэты еўрапейскі кантэкст, а ў адрозненне ад большасці краін Европы, Вялікае княства літоўскае ад самага пачатку было поліканфесійным, полірэлігійным. І таму узнікненне новых рэлігій не было такім трагічным, якім оно было трагічным там для монарэлігійнай каталіцкай заходняй Европы. Але тым не менш рэфармацыя вельмі бурна прыходзіць сюды і прыходзіць у Беларусь, і разам з ёю прыходзіць таксама, як ва всю астатнюю Европу, разам з рэфармацыяй. Вот это цяпер вельмі важны момант. Разам з рэфармацыяй прыходзяць новыя пераклады Бібліі. Таму што рэфармацыя адным са сваіх пунктаў рэформы мае на ўвазе даступнасць Бібліі для індывідуальнага прачытання. Не для арганізаванага слухання ў эклезіастычных умовах, альбо арганізаванага вывучэння, а для індывідуальнага даследавання. І для Лютера гэта было вельмі важна. І па сутнасці, калі Лютер, поўная Біблія Лютера была выдадзена толькі ў 1534 годзе, ажно, бачыце, ён пачаў у 20-е гады перакладаць і выдаваў па частках новы запавет, потым у 1934 годзе выйшла поўная лютэраўская Біблія, і эта поўная лютэраўская Біблія па сутнасці стварыла нямецчыну, якое яна ёсць цяпер. Яна абудзіла людзей такім чынам, якім, відаць, нішто не магло абудзіць. І вот у тым часе было пісана, што з абурэннем, нават з такім вельмі глыбокай занепакоенасцю, што ў нямецчыне рамеснікі, шаўцы, краўцы, нават жанчыны, нават усе, хто хоць троху можа чытаць па-нямецку, чытаюць лютэраўскую Біблію, носяць яе з сабою у вопратцы на грудзях, уважаюць яе за абсалютную крыніцу праўды і актыўна включаюцца ў тэалагічныя спрэчкі не толькі са святарамі, біскупамі, каталіцкімі і монахамі, а нават з дактарамі багаслоўя. Уяўляеце сабе, калі проста вся нямецчына раптам пачала чытаць адзін і той самы тэкст. І там у адным Віттенбергу за 40 гадоў было надрукавана у адной друкарні 100 000 асобнікаў лютэраўскай Бібліі. Это сапраўды быў як лясны пажар, это сапраўды ляцела па ўсім свеце. І тое самае было ў Вялікім княстве. Тое самае, але з адной папраўкай. Да таго, як все пачалося, это значыць, пачалося все пасля 31 кастрычніка 1517 года. Нормально чуваць? Мне здаецца, што нешта кашляе. Нормально? Да гэтага тры самыя перадавыя на той час культуры ўжо надрукавалі свае пераклады Бібліі. Это перш-наперш, безумоўна, былі немцы. Да таго, як Лютер пачаў толькі друкаваць свае новыя запаветы, ўжо было парадку 90 друкаваных нямецкіх Біблій, розных кавалкаў. Самая першая нямецкая перакладная Біблія была надрукаваная вельмі хутка пасля вынаходніцтва кнігадрукавання. Кнігадрукаванне это дзесьці сярэдзіна 50-х гадоў 15-го стагоддзя, это 400, так, это 15, не было, это 16. Ужо ў 1466 годзе выйшла пераклад Йоганнеса Ментелена на верхнянямецкую мову. Потым пайшлі іншыя пераклады. У 71 годзе, зноў-такі 15-го стагоддзя, у Венецыі Нікола Малермі друкуе італьянскі пераклад Бібліі, правда, з вульгаты, но і тыя нямецкія былі з вульгаты, пераклады з вульгаты, не з арыгіналу. Потым пачынаюцца чэхі. У 88-м, 89-м, 15-го стагоддзя, у 6-м годзе, 16-го стагоддзя, у 1506 годзе, зноў-такі у Венецыі выходзяць чэшскія Бібліі. І італьянцы, немцы, чэхі былі на той час, відаць, самымі абуджанымі народамі, самай вялікай традыцыяй перакладной Бібліі.
альбо літаратуры на нацыянальнай мове. У чэхаў літаратура была вельмі звязаная з Бібліяй. І вот гэта быў пралог, так? Это дата, все пачалося з Лютера. Але да Лютера быў пралог. І ў гэтым пралогу, апроч гэтых трох культур, нямецкай, італьянскай і чэшскай, вставіўся Скарына. І Скарына пачаў друкаваць сваю Біблію ў 1517 годзе, але раней за тое, як пачынаецца рэфармацыя. То есть ён пачынае, самая першая кніга выходзіць 6 жніўня 1517 году, наступная 1 верасня 1517 году, і далей пачынаецца. І Скарына ў Празе улучшае сваю краіну вось у гэты вір, у гэты цывілізацыйны вір, у цэнтры якога стаіць Біблія, новае разуменне Бібліі, новае прачытанне Бібліі. Скарына дае новае прачытанне Бібліі. Скарына вынаходзіць там цэлы шэраг новых падыходаў да разумення Бібліі. Вынаходзяць, некаторыя з іх потым паўтараліся, некаторыя не паўтараліся ніколі. Так, вот свае партрэты ў Біблію у вялікай колькасці і пасля Скарына ніхто не ўстаўляў, не толькі што да Скарыны. І розных палітычных дзеячаў, гістарычных персанажаў у Біблію ўстаўляць, это таксама было абсалютна не прынята. Скарына вельмі шмат што робіць цікавага, і Скарына вельмі канкрэтна, вельмі адназначна, яшчэ зноў-такі это да рэфармацыі. Ён адрасуе сваю Біблію да паспалітаму грамадству, цывільнаму грамадству, не дзеля літургічнага ўжытку. І гэта такія рэчы пачаліся нашмат пазней за Скарыну. Скарына, відаць, першы, хто ўвогуле друкуе Біблію нефарматную, хто друкуе Біблію інкватру замест малым палавінным фарматам, замест фармату інфоліо, якім Гутенберг надрукаваў. Бо першая друкаваная кніга, безумоўна, была Біблія, так, Вульгата. Яна таксама, вы можете паглядзець на выставе, хто не бачыў. І Скарына першы робіць паўфарматную Біблію у тым фармаце, у якім в Італіі пачалі друкаваць антычную літаратуру альбо друкавалі светскую літаратуру. Потым, гэта ўжо пасля Скарыны, гэта рабілася, да Скарыны, відаць, не. І той самы выбар шрыфтов, якія Скарына абірае, гэта таксама ён кірылічны шрыфт фармуе на базе антыквы, якая ўжывалася для светскай літаратуры, а не готыкі, якая ўжывалася для сакральнай літаратуры. Але, правда, гэтага ніхто ў тым часе не мог зразумець, таму што ў ягонай краіне яшчэ ніхто не друкаваў, і ніякіх норм традыцый не было. А ў Еўропе, там, дзе ўжо былі горы кніг надрукаваныя, там кірылічны шрыфт яшчэ быў цалкам новым друкаваным. Скарына, безумоўна, не першы, хто друкуе кірылічным шрыфтам, але першы, хто друкуе кірылічную Біблію. Кірылічным шрыфтам Біблію, так? Але асноўныя падзеі у прыходу Бібліі ў Беларусь, вот гэтага новага асэнсавання Бібліі у Беларусі адбываюцца зноў-такі разам з рэфармацыяй. У Беларусі першая поўная Біблія выходзіць у 1563 годзе у Берасці, яна выходзіць па-польску, якая мае з гэтай прычыны мае ажно 3 назвы: Берасцейская Біблія, таму што друкаваная ў Берасці, Радзівілаўская Біблія, таму што Мікалай Радзівіл Чорны яе замовіў і зафундаваў, і Пінчоўская Біблія, таму што ў Пінчове засядала гэтая група, якая перакладала з арыгінальных моваў вельмі сур'ёзным навуковым падыходам весь стары запавет. Новы запавет зроблены Янам Сіклюцыянам і выдадзены крэшчыку раней. Другая поўная Біблія была таксама па-польску, нясвіжская Біблія. Калі вы будзеце даследаваць польскія пераклады Бібліі, то вы натыкнецеся на тое, што самыя раннія з іх, першыя з іх рабіліся ў Беларусі. І гэта нам таксама паказвае, якой была Беларусь у часы рэфармацыі, якой была Беларусь у 16-17 стагоддзях. Яна зноў-такі была шматмоўная, Скарына робіць па-беларуску, наступныя Бібліі робяцца па-польску, потым у 70-м годзе Васіль Цяпінскі робіць па-беларуску. Правда, ён надрукаваў толькі 2,5 Євангелі. І такім чынам мы адразу бачым, што краіна не толькі праз пераклады Бібліі, мы ўвогуле бачым, дзе краіна была, як яна сябе адчувала, кім яна сябе адчувала. Калі ў 1599 годзе выходзіць тая польская Біблія Кубавуйка, якая станецца нарматыўнай польскай Бібліяй ажно да сярэдзіны 20-го стагоддзя, яна ж робіцца нарматыўнаю і для Беларусі тагачаснай, так, для Вялікага княства Літоўскага. І наступныя пераклады на беларускую мову з самага канца 16-го, пачатку 17-го стагоддзя робяцца з польскай Бібліяй Кубавуйка. Ужо не адаптоўваецца Скарына, не адаптоўваецца Васіль Цяпінскі.
І такім чынам, вот глядзіце, як атрымліваецца, што Беларусь уваходзіць у гэтыя цывілізацыйныя працэсы, у якіх Біблія стаяла ў цэнтры, уваходзіць на самым пачатку гэты вір, разам са Скарынам. Далей, вот цяпер зноў мы не будзем казаць пра лёсы Вялікае княства Рэчы Паспалітай і беларускай мовы, лёсы другой паловы 17-18 стагоддзя яны ўжо мяняюцца, 19 стагоддзя таксама там лёсы зусім іншыя мяняюцца, і далей пачынаецца, вот калі мы не будем казаць, што я маю на увазе, што Біблія прыходзіць, вот это новае разуменне Бібліі прыходзіць у Беларусь у 16 стагоддзі. Хаця, безумоўна, Біблія прыходзіць у Беларусь дзесьці вось, як мы можам высачыць, прыкладна в 11 стагоддзі, вельмі хутка пасля прыняцця хрысціянства. Мы таксама маем вельмі шыкоўныя абсалютна манускрыпты рукапісныя раннія беларускія Бібліі тут на гэтай выставе. Таксама можаце іх паглядзець. Але пасля відаць у 20 стагоддзі пачынаецца абсалютна новы, такі, які ўжо не сувымерны з іншымі цывілізацыйнымі працэсамі шлях Беларусі да Бібліі. 20 стагоддзе было для Беларусі трагічным, но зрэшты, як для ўсяго свету. Так, 20 стагоддзе, это, відаць, адно з самых трагічных стагоддзяў за все гэтыя 5000 гадоў. Самых пераменных і верлівых і самых, відаць, крывавых. І 20 стагоддзе, у 20 стагоддзі Беларусь знаходзіць сябе ў цалкам новай сітуацыі, у цалкам іншай сітуацыі. Пасля таго, як все 19 стагоддзе вся тэрыторыя Беларусі была ахопленая паўстаннямі, якія адбываліся раз за разам спробамі вярнуць нейкім чынам сваю незалежнасць альбо вярнуць Рэч Паспалітую. І паўстанні былі беларуска-польскімі, беларуска-літоўска-польскімі, былі проста беларускімі. Самыя розныя былі рэчы. У канцы 19 стагоддзя гэта ўжо все зноў усталёўваецца, ўжо зразумела, што расійская імперія гэта сур'ёзна надоўга, і, адпаведна, сапраўды краіна знаходзіць сябе ў гэтых новых варонках. І вот тут адзін, дзесьці я ўжо павінна хутка заканчиваць. Вы тым часам рыхтуеце да мяне пытанні, калі ласка. Беларусь знаходзіць сябе ў гэтых новых варонках, і вельмі важны момант такі, што калі мы бачылі, як лютэраўская Біблія сфармавала новую нямецкую мову і новую нямецкую свядомасць, і потым, безумоўна, сталася таксама пунктам зборкі гэтай ўжо нацыянальнай ідэнтычнасці. Бо нацыянальная ідэнтычнасць яна дзесьці ў 18 стагоддзі ўжо так грунтоўна фармуюцца, але пачынаюцца гэтыя рухі ў 17. Можна вельмі многа прыкладаў прыводзіць. Вот тая самая польская Біблія Кубавуйка, якую я згадала, ўжо ў 17 стагоддзі яна шырока ідзе, і яна таксама вельмі моцна фармуе польскую ідэнтычнасць, і вельмі фармуе, вельмі уплывае на фармаванне літаратурнай мовы. Тое самае мы бачым ва ўсіх іншых мовах краінах Европы, якія рабілі свае друкаваныя нацыянальныя пераклады Бібліі ў часы рэфармацыі і пазней. Практычна кожны новы пераклад рабіўся адным з найвышэйшых нацыянальных скарбаў, і калі гэты пераклад прымаўся, то ён тады таксама рабіўся гэтым пунктам зборкі нацыянальнай ідэнтычнасці. Напрыклад, у чэхаў, у якіх да Скарына ўжо было 3 Бібліі друкаваныя чэшскія. Тым не менш, гэтым пунктам зборкі робіцца Біблія, надрукаваная ўжо ў часы рэфармацыі, ўжо цягам 60-х, 50-х, 60-х гадоў, так званая краліцкая Біблія, якая паступова тамамі друкавалася, якая сталася таксама асноваю для гэтага новага разумення сябе ў свеце. Вельмі важныя падзеі адбываліся ў ангельцаў. Там Вільям Тиндейл, першы, хто взяўся перакладаць і друкаваць пераклады Бібліі на ангельскую мову. Ён першы пераклад надрукаваў кавалак новага запавету, он друкаваў у 1525 годзе. Это той год, калі Скарына скончыў всю сваю друкарскую працу, у Вільні ўжо. У 1525 годзе Вільям Тиндейл надрукаваў сваю першую кнігу і апошнюю у 1534, у тым годзе, калі выйшла лютэраўская Біблія. Ён дзесьці якраз паміж Скарынам і Лютэрам. Ён быў спалены у Бельгіі за свае рэфармацыйныя пагляды, за свае рэлігійныя перакананні і у тым ліку за сваю ідэю перакладаць Біблію на народную мову.
Вот, і легенда гаворыць, што паміраючы апошні, ён выгукнуў, вот, паміраючы на вогнішчы, выгукнуў свае апошнія словы: «Господи, расплюшчы вочы каралю ангельшчыны». І, вот, ягоны пераклад зрабіў адразу, вот як толькі ён выходзіў цягам вот іх вот літаральна меншых дзесяцігоддзя, адразу пачаў рабіць вельмі вялікі ўплыў на сітуацыю в ангельшчыне. Это был, і цікавасць гэтага перакладу была неймаверная. Бо апошняй сваёй кнізе 34 году Уільям Тиндейл у прадмове піша забарону самачынна выпраўляць ягоныя тэксты. Гэтыя выпраўленні рабіліся, бо, конечно, раптам нікому ў галаву не прыходзіла, што можна па-ангельску Біблію чытаць. А тут, оказывается, можна, так можна ще лепш, я ж лепш ведаю мову. І пачалі выпраўляць, эта Біблія пачала распаўсюджвацца па-ангельшчыне шырока, і Тиндейл на гэта вельмі абураўся. І зроблена была цягам 16 стагоддзя каталіцкае выданне, ангельскае выданне Бібліі, але зноў-такі пунктам зборкі ангельскай ідэнтычнасці у вельмі вялікай ступені сталася Біблія караля Якуба, якая была выдадзена ўжо толькі ў 1611 годзе, то есть на пачатку 17 стагоддзя. Але таксама яна адыграла велізарную ролю для ангельскай свядомасці і для фармавання ангельскай мовы, хаця там Тиндейла вайшло ў гэту Біблію вельмі многа. Што казаць пра познія пераклады, у 19 стагоддзі робіцца пераклад на расійскую мову, так званы сінодальны пераклад. Ён не меўся для літургічнага ўжытку, ён меўся толькі для індывідуальнага чытання. Это ўжо 19 стагоддзе, все ж таки, так, это ўжо зусім век прагрэсу і асветы. І таксама пераацаніць значэнне сінодальнага перакладу на мову, літаратуру, культуру і ідэнтычнасць абсалютна немагчыма. Это велізарны быў уплыў. А Беларусь знаходзіць сябе ў 20 стагоддзі ў ўжо новай сітуацыі. Бескарынавая Біблія у 20 стагоддзі не чытаецца, там все это скарбы не знайшлі, робяцца спробы перакладаць Біблію на ноў фактычна з нуля, таму што і мова памянялася, мова у параўнанні з мовай 16-17 стагоддзя ўжо мае іншыя формы, іншыя патрабаванні. І далей праз усё 20 стагоддзя мы маем вот гэты вот шлях Беларусі да сваёй перакладной друкаванай Бібліі новага часу. Гэты шлях, пра яго тут ужо многа гаварылася ў рамках гэтай выставы, таму я цяпер пра гэта зусім казаць не буду, толькі буду ўжо падсумоўваць, што вот цяпер по вялікім рахунку можна, конечно, сказаць, што так вот пачаўшы сярод самых першых, все ж таки ў 21 стагоддзе Беларусь увайшла адной з апошніх і, відаць, адзінай тытульнай мовай, на якую сучаснага перакладу з арыгінальных моваў не было зроблена. І дагэтуль гэтая сітуацыя яшчэ не выпраўленая. 17-й год, конечно, быў благословенным годам, дзякуючы 500-годдзю скарынавай Бібліі. Все вельмі актывізаваліся, і выйшла некалькі поўных новых запаветаў. Ну, але поўная новая Біблія, перакладзеная на сучасную мову з арыгінальных моваў, дагэтуль яшчэ чакае свайго часу. Вот, прадстаўляючы мяне, Алісуша сказаў, што вот я там у адной з вялікіх перакладчыцкіх груп, это так. Это вот адзін з праектаў, прынамсі, поўнага перакладу Бібліі на сучасную беларускую мову. Вот мы цяпер цягнем, там што з ім будзе, лёс ягоны я абсалютна не ведаю. Вот, там, ну, это як бы іншая гісторыя. Вот, і завершаючы, я хочу сказаць вот такую просто вот такую фразу, якая, выказаць думку, якая падсумуе тое, што я хацела да вас данесці. Калі мы хочам зразумець, вот, хто мы, што мы, дзе мы апынуліся, што адбываецца з нашым светам, што адбываецца вот з тымі пераменамі, якія цяпер ёсць, што адбываецца ввогуле вот у нашай свядомасці, то вывучэнне Бібліі, даследаванне Бібліі і працэсаў, звязаных з распаўсюдам ужыткам вывучэння Бібліі ў нашым свеце, будзе, відаць, ось адным з найлепшых шляхоў. І таму, конечно, вот, дзякуй вам усім за увагу, дзякуй велізарнай бібліятэцы, дзякуй асабліва за гэтую выставу, якая вот сапраўды вот так вот нас яднае, якая ёсць аграмадным крокам да шляху Біблію Беларусі ў Біблію. І мы это бачым па цікавасці да гэтай выставы, якую, відаць, арганізатары выставы не прадбачылі, што яно настолькі наспела, што настолькі гэта неабходна.
Вот. Ну і калі ласка, калі у вас якія-небудзь ёсць да мяне пытанні, то я буду рада на іх адказаць. Будь ласка. Дар'я Дубянецкая, я про вас чув уже давно, что вы занимаетесь перекладом Библии на белорусскую мову. Это так? Ну я ж сказала. Ну, вы про это казали. Справа в том, что я с вами не ведаю, может, не зусім тут к месту. Хотел бы размовлять на конт такой проблемы. Нема ніводнага нармалёвага беларускага перакладу Танаха, старога запавета. Калі мне трэба ўжыць цытату адтуль, я вымушаны браць габрэйскі тэкст і са слоўнікам перакладаць. Ну, або тэлефанаваць знаёмаму хасідскаму рабіну, які ведае гэту мову дасканала. Я сутыкнуўся з такой з'явай, такой, что справа в тым, што абсалютная большасць людзей у нашай краіне чытаюць расійскі сінадальны пераклад. Гэта факт, ад якога нікуды не дзецца. Для баптыстаў сінадальны пераклад гэта кананічная кніга. Яны будуць з пенай ля роту даказваць, што ён яшчэ больш правільны, чым габрэйскі арыгінал. І вось, калі я ўзяў слова народ, якое сустракаецца ў сінадальным тэксце 2500 раз і зірнуў на габрэйскі тэкст, я ўбачыў два розных назоўніка ам і гой. Калі адкрыў грэчаскі тэкст, я зноў убачыў два розных назоўніка лаос і этнос. Я адкрыў лацінскі тэкст і зноў убачыў два розных назоўніка популус і гентис. Прабачце, а ў расійскім сінадальным гэтыя два розных паняцці аб'яднаныя ў адно. Што мы бачым? Мы бачым падмену паняццяў. Паняцце прыналежнасць да народу падмяняецца паняццем этнічнае паходжанне. Мы маем тое, супраць чаго змагаўся святы апостол Павла, а мы гэта прапагандуем. У той час адбываецца паняцце такое, што адбываецца знішчэнне паняцця этнос. У большасці пратэстанцкіх церкваў нам скажуць: ты не беларус. Калі ты стаў хрысціянінам, ты уже все, ты больше не белорус. Выбачаюся, пытанне. Пытанне, ну просто я хотел задать вам пытанне, як гэтая справа павінна вырашыцца. Я лічу, што павінна быць у беларускай мове два розных назоўніка. Значит, перш-наперш, калі вы хочаце чытаць, па-беларуску ёсць 3 версіі Танаху. Гэта не гледзячы на тое, што іх ажно 3, гэта не супярэчыць таму, што я сказала, што няма дагэтуль перакладу з арыгінала ў нас сучасную беларускую, таму што ў нас ёсць або з арыгіналу, але не на сучасную беларускую. Гэта пераклад 1973 года Янкі Станкевіча, выдадзены ў Нью-Йорку. Наступны за ім гэта взяўся дзесьці вось у 90-х годах 20-го стагоддзя над перакладам Бібліі працаваць Васіль Сёмуха. І канчатковае выданне, поўнае выданне выйшло ў 2012 годзе, у 2002 годзе, прабачце, таксама выдадзенае в Амерыцы. Яго можна знайсці. Яно перакладзенае не з арыгіналаў, в аснове ляжыць сінадальная, але не толькі, там розныя кнігі па-рознаму ёсць. Ён вельмі шырока ўжываў Біблію Лютера, новыя выданні. Вельмі шырока апіраўся на розныя пераклады, але, безумоўна, не з арыгіналу, але зноў-такі, калі вы хочаце па-беларуску, гэта ёсць. І ў 2012 годзе выйшла поўная Біблія ўжо в адрозненні ад Станкевіча і Сёмухі, у якіх новы запавет менавіта улучаў толькі Танах, 39 кніг, то у 12 годзе біблійнае таварыства выдалі Біблію, дзе новы запавет паводле поўнага канону 46 кніг старога запавету. Ён быў, як бы, апіраўся на пераклад Уладзіслава Чарняўскага, які той рабіў цягам 70-х, 80-х гадоў 20-го стагоддзя, пераважна 80-х. Гэтае выданне было крышачку зменена, перавыдадзенае зноў-такі ў 2017 годзе. І так што, калі вы хочаце, просто трэба абавязкова, лепш, чым перакладаць са слоўнікам, не ведаючы рэаліі, не ведаючы, таму што перакласці слова на слова гэта недастаткова, можна проста ўжываць адзін з гэтых перакладаў. Ніводзін з іх недасканалы, ніводзін з іх там нельга, але пераклад не бывае дасканалым. Вось у чым рэч. Не проста ніводзін пераклад недасканалы. Больш за тое, ніводзін манускрыпт недасканалы, ніводзін старажытны манускрыпт недасканалы. У манускрыптах Бібліі, якіх у нас больш за 40 000, велізарная колькасць адрозненняў паміж сабою. З іх большасць праз памылкі. Але ясна, што не толькі, але ніводнае друкаванае выданне недасканалае. І таму это, як бы, я апраўдываю пераклады, што правільна, яны недасканалыя, але мы дасканаласці не чакаем у перакладах, а чакаем хутчэй развіцця і працягу. Што тычыцца двух словаў для народа, ёсць яшчэ, зноў-такі, ёсць абмежаванні мовы, на якую гэта перакладаецца.
Можна придумаць другое беларускае слово для народу, не ўжываючы барбарызмаў, але відаць, я не думаю, што яно прыжывецца, што яно будзе мець нейкі сэнс. Дзеля гэтага, скажем, як я бачу не то, что свою задачу, хутчэй свою мрою, так? Тому что задача это залишне много, задача это як бы не хочу на себе. Але ідэя гэтага новага перакладу, над якім мы працуем, з тым, каб менавіта паспрабаваць зрабіць гебрайскую Біблію зразумелай у тым выглядзе, у якім яна была, у тым выглядзе з усімі тымі рэаліямі, з усімі паняццямі, з усімі і лінгвістычнымі, культуралагічнымі, сацыяльнымі рэчамі, наколькі яны нам вядомыя і даступныя цяпер, зрабіць яе зразумелай сучаснаму чалавеку 21 стагоддзя. Тут читать любы старажытны тэкст читать сучаснаму чалавеку складана. Біблію читаць звыкла, таму што яна сапраўды перакладзеная, адаптаваная, таму што яна ўвайшла вельмі глыбока ў культуру, таму што яна біблійныя сюжэты, вобразы, персанажы вядомыя нават тым, хто увогуле Біблію ніколі в рукі не браў, браць не збіраецца, все роўна будзе апераваць нейкімі біблійнымі паняццямі, нават часам не задумваючыся, што яны біблійныя, там кшталту блуднага сына, там што-небудзь такое, так? То все пераклады, якія робяцца, яны все роўна адметныя. І тое, што мне хочацца зрабіць, гэта Біблію пракаментаваць для сучаснага, пракаментаваць там, дзе гэта неабходна. І у такіх выпадках, як, напрыклад, там і Гой, які вы гаворыце, это вельмі дакладны падзел. У гебрайскай Бібліі тое, што потым перакладаецца на грэцкую мову і на лацінскую мову, яно не адпавядае тым двум словам гебрайскага тэксту. Таму што ў гебрайскай мове Ам — это толькі народ Божий. Толькі. Это ўвогуле, это толькі адзін народ. І все абсалютна іншыя народы, любыя, якія б не былі, яны Гоем. І ў гэтым палягае падзел гебрайскага тэксту. Грэцкая мова, якая вельмі гнуткая, асабліва у часе Септуагінты, яна знайшла два варыянты, адаптаваўшы два розныя словы, і лаціна робіць, прынцыпе, той самы. Але не ў кожнай мове гэта можна зрабіць. І гэта, што называецца, паверце перакладчыку, як вы можаце ввогуле в любым перакладзе гэта ёсць. Ёсць, калі у сыходнай мове слова адно, а ў мове, якая прымае, мове, на якую робіцца пераклад, ёсць некалькі розных паняццяў для того самага. І наадварот, калі некалькі паняццяў з адной мовы сыходзяцца ў одно адзінае слово ў мове, якая прымае. І таму, скажем, ваш клопат пра народ, гэта пытанне для каментароў, а не да перакладу. Пробачьте, вы справа в том, что книга пророка Еремия там говорится Амкамош, что тут назовникам уживался и до поганого, але он мав на увазі єднаць. Дякую вялікі. Шановне господарство, яшчэ можа пытанні да шановнага выступоўцы. Бо абсяг праблематыкі вельмі шырокі абазначаны. І можа я пакуль пытанні яшчэ дажываюць да свайго выяўлення ўжо і нараджэння. Сваё пытанне задаў датычна перспектывы і будучыні. Вы на пачатку сваёй лекцыі казалі пра пераломны перыяд, пра пераход у новы, можа эвалюцыйна ці рэвалюцыйна новы прамежак развіцця чалавечай цывілізацыі. У гэтым кантэксце які шлях Беларусі да Бібліі, ад Бібліі, каля Бібліі, міма Бібліі? Это вельмі складанае і важнае пытанне, дзякую за яго. Это пытанне, над якім таксама я разважаю цягам уже вельмі доўгіх гадоў. Мне, відаць, такая адна з самых першых публічных прэзентацый наконт перакладаў Бібліі на беларускую мову. Мела там быў, не памятаю, які быў загаловак, але падзагаловак быў «Ці спазніліся беларусы на свой цягнік». І я тады, это яшчэ перад тым, як я эту прэзентацыю рыхтавала, это было ў 2012 годзе на міжнародным кангрэсе, у мяне тады сябры спыталіся, так спазніліся ці не спазніліся. Перад тым я сказала, пакуль не ведаю, яшчэ не падрыхтавала. Цяпер мой адказ — спазніліся.
Вот цяперашні мой адказ, вот калі вот ад 12 до 12 годзе я была, конечно, вельмі поўна энтузіазму, зусім не так, як цяпер, зусім па-іншаму мне это все бачылася. Мой цяперашні адказ спазніліся, беларусы спазніліся на свой цягнік. Чаму спазніліся? На мою думку, вот тую ролю, якую адыгралі біблійныя пераклады для іншых народаў, в прынцыпе, мог адыграць біблійны пераклад, калі б ён быў зроблены дзесьці ў нашаніўскім перыядзе. Вот прыкладна вот здесь на пачатку 20-го стагоддзя. Калі таксама усталёўваліся нормы мовы, калі вот гэтая новая літаратурная мова фармавалася. Чаму, вот вы можете спытацца, чаму пераклады Бібліі адыгралі такую вялікую ролю для фармавання нацыянальных літаратурных моў? Тут это вельмі проста, таму што лексічны і сінтаксічны, граматычны запас Бібліі ўсёй цалкам такі вялікі, такі разнастайны, што ён сапраўды дастатковы для пачатку пісьменства ў любой мове, на якую гэта будзе перакладзена. І тыя мовы, якія не былі пісьмовымі, у якіх, магчыма, і формы гэтыя граматычна не ўсталяваліся, дзеля таго, каб гэты вялікі корпус тэксту перакласці, яны мусілі знайсці ў сабе гэтыя сродкі. Тое самае магло бы адбыцца на пачатку 20-го стагоддзя ў Беларусі. І вот глядзіце, што калі б, значит, вот мы ведаем, як гісторыя абажае умоўны лад, калі б што адбылося, так? Вот калі б беларуская Біблія, друкаваная Біблія, новая беларуская Біблія, хай сабе нават не з арыгіналу, але поўная, узнікла вот у гэтым часе, на пачатку 20-го стагоддзя, мы бы сапраўды знаходзілі сябе в іншай сітуацыі. У нас не было бы пытання пра правапіс, пра мову, пра гэтыя двайныя, а то і трайныя кадыфікацыі сучаснай мовы, не было бы і што яшчэ вельмі важна, пераклад Бібліі на нацыянальную мову мяняе статус, сацыяльны статус гэтай мовы. І таксама сацыяльны статус мовы, на якую перакладзена Біблія, адрозніваецца сацыяльнага статуса мовы, на якую Біблія не перакладзеная. І гэта цягнулася яшчэ праз усё 20-е стагоддзе. І вот тут як бы быў мой гэты галоўны пастулат, таксама, які вот шмат гадоў вельмі гаварыла, і мне это як бы з мэтаю як бы і выразіць вот здесь вот і свой боль, і з мэтаю мусіць актывізаваць вот эту біблістычную думку сучаснай Беларусі. Пастулат вельмі просты. Культура, якая не засвоіла асноўны тэкст цывілізацыі, мы кажам, любая культура любой цывілізацыі, але маем на увазе беларуская культура заходняй цывілізацыі. Культура, якая не засвоіла асноўны тэкст цывілізацыі, не можа быць цалкам інтэграваная ў гэтую цывілізацыю. І пытанне, скажем, што рабіць цяпер, калі роля Бібліі, біблійнага перакладу памянялася, калі гэтым не толькі што нікога не здзівіш, а як бы патрэба ў гэтым зусім іншая, ці ёсць сэнс вот рабіць такія намаганні, апроч як чыста вот такіх вот цывілізацыйных, каб, скажем, перакласці на беларускую мову сапраўды асноўны тэкст цывілізацыі. Я не ведаю, скажем, ці памяняецца што-небудзь у Беларусі, у беларускай самасвядомасці, у беларускай ідэнтычнасці, калі такі пераклад з'явіцца. Я не ведаю. Хутчэй за ўсё не, але я не ведаю. Затое я ведаю, напэўна, што калі пераклад не будзе зроблены, то мы будзем там, дзе мы ёсць. Вот гэта напэўна. Дзякуй вялікі. А калі плануецца публікацыя нейкіх вынікаў працы гэтай перакладчыцкай групы? Пераклад, выданне песняў, это наш першы плён, планавалася выдаць до 6 жніўня 2017 года. Але так як это все робіцца абсалютна на энтузіазме, это все вельмі складана, і оно затрымалася, тады было пераклад, абсалютна геніальны перакладчык Сергей Шупа, які падрыхтаваў гэты пераклад, на маю думку, пераклад выдатны. Над ім працавала вельмі вялікая група біблістаў, гебраістаў, філолагаў у Беларусі, літаратараў. Так што там, это не толькі пераклад Сергея Шупа, это сапраўды калектыўны пераклад. На мою думку, это лепшы пераклад. Прычым не проста лепшы, а далёка лепшы за тое, што мы маем цяпер, хаця песню, відаць, самы найбольш выдаваны ў Беларусі якраз тэкст з гебрайскай Бібліі. Тады, конечно, Баламроін, ладно, не паспелі на скарынаўскае першае свята, тады можна паспець на 500-годдзе выдання песняў, гэта было 9 студня 18 года, альбо 500, альбо 2000, як хочаце, так? Вось, таксама не паспелі. Вот цяпер Сергей Шупа учора мне напісаў, што ён у снежні прыязджае і хоча кнігу трымаць у руках.
у снежні 18 гэтым снежні, ну я не ведаю, будзе яна ў снежні ці не будзе. Гэта першае, што ёсць. Ну, падрыхтавана яшчэ тое сёе падрыхтавана. Вот, але гэта першае пытанне фонду, пытанне фундавання. У нас, ну, просто вот у мяне няма сродкаў гэта друкаваць, так, інстытуцыі ніякіх за намі няма. Таму, ну, як будзе, так будзе, то пойдзе на краудфандинг, а краудфандинг это уже ад вас усіх залежыць. А пры тым, што маецца на увазе дарагое выданне, гэта выданне з прадмовай і каментарамі, прадмовы і каментары рабіла Галіна Сініла. Самое, думаю, што многія з вас яе ведаюць, это вельмі яркі персонаж у беларускай біблістыцы, найярчэйшая зорка. І гэта выданне ілюстраванае, каляровае, на якаснай паперы, добрай. Такое кніжка, якую у руки, якую хочацца падараваць, якую хочацца, як тыя немцы на грудзях насіць, так? Лютэраўскі новы запавет. Вот. Ну, таму я не ведаю, так што пакуль што лёсы залежаць ад фінансаў. Я толькі абазначу, што ў часе лекцыі Галіна Сініла акурат абапіралася на пераклад з гэтай групы. Найперш Сергей Шупа, сапраўды асноўны, відаць, перакладчык і завадатар быў у гэтай камандзе ў працы над кнігай. Гэта канкрэтна кніга, над песню. І фактычна гаворка ішла пра сапраўды канкрэтныя планы, можа, да канца гэтага года кнігу выдаць. Сапраўды чакаем. Сергей увесь час наведвае Беларусь, увесь час наездамі з'яўляецца ў нас, і гэта было б хорошай падзеяй, калі б гэта выданне пабачыла свет. Калі прыгадаеце, было ў плане паліграфічным, мастацкім вельмі цікавае выданне перакладу Васіля Сёмухі з гравюрамі Кашкурэвіча, супер выданне на свой час. У плане мастацтва кнігі адзін з найлепшых прыкладаў беларускай кнігі 20-го стагоддзя, але у плане навуковага рэдагавання тэксту, у плане самога власна перакладу, канешне, ну, скажем, над тым перакладам ёсць... Там і расейская, і ангельская ёсць для згадкі, але гебрайская няма, арыгіналу там няма. Адным словам, будзем спадзявацца, што пераклад той пабачыць свет, і гэта не будзе канцом пачатку, ці пачаткам канца. Гэта будзе... Не ведаю, я просто нічога зараз абяцаць не магу, таму што гэта не ад мяне залежыць. Што мы ў 17-м годзе падрыхтавалі ўсё. Калі ласка, яшчэ пытанне. А вось мне дзіўна, а хіба не існуе ніякіх праектаў дзяржаўнай падтрымкі? Не, такое, здаецца, такое ўражанне, што вы б'ецеся ілбом. Б'емся, мы б'емся, але, ну, ввогуле, чым дзяржаве лепш увогуле ў гэта і не ўблытавацца, і дзяржаву лепш не ўблытаваць такія рэчы. Тут таксама прагучала, што гэта Біблія – гэта прызнак аўтэнтыфікацыі сябе як беларусаў. Ну, гэта ж мусіць быць зацікаўлены. Пераклад Бібліі, безумоўна, мае нацыятворчы патэнцыял велізарны. І мы гэта бачылі па ўсіх іншых народах, мы бачылі, што Біблія адыграла нацыятворчую ролю. Адыграла. Дзе не нацыятворчую, хаця бы магутную культуратворчую, а дзесьці і тое, і адно, і другое. Але і нацыятворчасць, і культуратворчасць – гэта не задача дзяржавы. На добры толк гэта не задача дзяржавы. І культура, і нацыятворчасць – гэта не задача дзяржавы. Задача дзяржавы – гэта рэгуляванне адносінаў у самасфармаваных супольнасці. І я бы, калі бы, напрыклад, дзяржава запрапанавала, мы бы не адмовіліся, але што тое, што дзяржава не запрапановвае, я бачу, што это абсалютна цалкам нармальна. Гэта на дзяржаўным узроўні гэта рабілася тады, калі гэта фундавалі каралі. Вот, як скажем, это Біблія караля Якуба, так, это быў дзяржаўны праект. Таму што ўсё ж такі каралеўства і дзяржаўнасць часам пытанні цалкам супадаюць. Гэта быў дзяржаўны праект. А все астатніх гэта не было дзяржаўныя праекты. Гэта ў большасці выпадкаў гэта былі індывідуальныя праекты альбо калектыўныя групавыя, вот як тая самая Кралецкая Біблія, вельмі самыя лепшыя якраз пераклады атрымаліся калектыўныя. Гэты пераклад можа быць, зноў-такі, он можа, вот на польскую мову, на якую цяпер там існуе безліч розных перакладаў, там, напрыклад, ты Чэслаў Мілаш перакладаў Біблію, там, і гэта таксама вельмі важна. Але вот каб цяпер зрабіць, цяпер просто нават гаворкі быць не можа пра адзіны такі, скажем так, нарматыўны пераклад.
Таму што цяпер час, які разбурыў нарматывы, які разбурыў патрэбу ў адным нарматыве. Той новы свет, у які мы ўваходзім, ён все ж таки множны, ён все ж таки нашмат больш гнуткі, нашмат больш адкрыты да ўсіх вятроў, да ўсіх сусветных скразнякоў, у тым ліку і інтэлектуальнай, і духоўнай. І я не думаю, што дзяржава павінна гэтым займацца. Калі раптам дзяржава зоймецца, гэта будзе гонар і хвала дзяржаве. Але яна не мусіць гэтага рабіць. Гэта пытанне супольнасці. Спасибо за лекцию. У меня питание такое, можно на русском, да, с вашего позволения? Вы уточните, пожалуйста, вы видите целесообразным издание Библии на белорусском языке и изучение дальнейшей Библии, или вы это как-то разделяете, то есть вы связываете эти понятия, что это послужит толчком в изучении Библии у людей, или это как бы... Ну як же ж, калі яе не вывучаць, так на што яе тады друкаваць? Да, логично. Если это послужит толчком, то есть если обязательно нужно изучение, тогда каким образом вы представляете изучение Библии в будущих поколениях? Каким образом, какими средствами? Ведаеце, цяпер казаць пра будучае пакаленне нашмат больш рызыкоўна, чым было там яшчэ пару дэкадаў, не кажучы пра пару стагоддзяў таму. Таму што сапраўды свет мяняецца так хутка і все мяняецца так радыкальна, і просто мы з гэтых 5000 гадоў, дзесьці 4000 мы стаялі, 4500 мы стаялі на вельмі цвёрдай глебе. Мы ведалі, што было, што ёсць і што будзе, і маглі это все прадказаць і прадбачыць. На старажытным Блізкім Усходзе школьная праграма не мянялася 2000 гадоў. То есть тыя самыя тэксты, якія вывучаліся ў другім тысячагоддзі, яны вывучаліся ў першым тысячагоддзі. Тыя самыя тэксты. Апошнія 500 гадоў, і час пачынае паскарацца, а апошнія 10 гадоў, што пра цвёрдую глебу ўвогуле казаць нельга. Мы не ведаем, мы не можам спрагназаваць, скажам, што будзе са светам не толькі там праз 50, праз 30 гадоў. І ўвогуле, калі да пытання дзяржаваў, мы не ведаем, ці застанецца дзяржава як інстытуцыя. Настолькі все мяняецца. І таму, конечно, як будуць будучыя пакаленні вывучаць Біблію, я не ведаю. Я магу сказаць, што мне вельмі падабаецца гэты юдаістычны пастулат, які гаворыць, што Біблію не трэба перапісваць, яе трэба перачытваць. Біблія, гэты звод тэкстаў, калі сказаць тэкст, але маючы на ўвазе, што гэта тэкст, а Біблія як тэкст, ён настолькі шматмерны, што ён абсалютна любому пакаленню адкрываецца сваім бокам, сваім чынам. Ён заўсёды, кожнаму чалавеку на вырост. Кожны чалавек, калі ён сапраўды уваходзіць раптам у Біблію, пачаць чытаць Біблію, это не значыць у яе ўвайсці. Можна зноў-такі ўвайсці ў Біблію, можна пачаць чытаць Біблію абсалютна з фундаменталісцкіх палажэнняў, дзе адразу таксама дадзены адказы на ўсе пытанні. Біблія тэкст, які ставіць пытанні, які прымушае задаваць пытанні. І гэтая уласцівасць біблійнага тэксту вельмі важная для кожнага пакалення. Кожнае пакаленне прачытвае па-свойму. Кожнае пакаленне інтэрпрэтуе Біблію па-свойму. Зараз мне прыгадалася, калі з круткі мёртвага мора, кумранскія рукапісы, якія ёсць самымі старажытнымі тэкстамі гебрайскай Бібліі, жывымі, якія можна памацаць, таксама тут яны прадстаўлены на выставе. Калі з круткі мёртвага мора былі знойдзены ў 1947 годзе, але выданне пачалося толькі ў 60-е гады. І доўга-доўга была такая велізарная серыя DJD, Discoveries of Judean Desert, дзе паціхонечку расшыфроўваліся і друкаваліся тэксты Кумрана. І гэта все адбылося велізарна, вялікая адлегласць часу паміж знаходкамі і расшыфроўкамі, публікацыямі, бо там былі свае ўнутраныя канфлікты, свае ўнутраныя праблемы, якія нас цяпер не тычацца, але што нас тычацца, тое, што у Ізраілі было так са скрухаю сказана, што мы страцілі пакаленне інтэрпрэтатараў. Тое, што такая была вялікі зазор паміж знаходкай і публікацыяй, мы страцілі пакаленне інтэрпрэтатараў, таму што пакаленне каштоўнасць якая. Што такое каштоўнасць пакалення інтэрпрэтатараў. Тое самае будучае пакаленне, яны будуць сваімі пакаленнямі інтэрпрэтатараў. Задача кожнага пакалення
это даць ім магчымасць рабіць свае інтэрпрэтацыі. Вот наша задача больш складаная, таму што наша задача сапраўды зрабіць пераклад, новы пераклад для 21 стагоддзя, то каб 21 стагоддзя змагло прачытаць гэты геніяльны тэкст, грандыёзны тэкст старажытнасці і змагло яго сапраўды чытаць і інтэрпрэтаваць яго для сябе. Вот. І таму, конечно, задача, ну такая звышзадача, вельмі хацелася бы, каб вот гэты новы пераклад быў і шляхам Бібліі ў Беларусі. Это значыцца, што ён прынёс бы гэты старажытны тэкст з каментарамі зразумелымі Беларусі 21 стагоддзя, але ён быў бы і шляхам Беларусі да Бібліі. Это значыцца, што ён адкрыў бы цяперашняй Беларусі разнастайнасць, хараство, шматмернасць, унікальнасць вот гэтага велізарнага тэксту. І, конечно, гэта будзе, каб ён прачытаўся культурай, каб ён прачытаўся студэнтамі, каб ён прачытаўся навукоўцамі, конечно, гэтага бы хацелася. Уже, скажем, это, ну, там гэта, я буду до гэтага прычынюся ці не прычынюся, я не ведаю, хай это робяць іншыя. Это такое велізарнае поле для працы, што тут яго, відаць, это колькі лішних людзей тут быць не можа, наадварот. Вот, і таму, конечно, задача, каб хацелася бы, каб гэтая Біблія чыталася. Каб это не просто было вот, ну, для адзначыліся, што зрабілі, а каб сапраўды яна пачала вот гэтую сваю алхімічную працу у сучаснай Беларусі. Если позволите, еще один вопрос любопытный. Вот у меня, как теолог, как вы оцениваете степень владения или знания Библии христианскими и, в частности, ортодоксальной православной конфессией? Можете ли вы, скажем так, оценить степень владения? Ну, не, відаць, так просто вот конкретно ацаніць гэта немагчыма. У хрысціянстве, зноў-такі, у розных канфесіях гэта па-рознаму. Калі вот рэфармацыя, лютарская рэфармацыя, якая свае 5 солусов выдала, самы важны быў сола скрыптура. Толькі пісанне. Значыцца, толькі пісанне могуць вывярацца як хрысціянскія дагматы, так і ўвогуле вот некія самыя важныя, самыя парадыгмальныя, інтэлектуальныя, ментальныя, ідэалагічныя з'явы. То есть толькі пісанне, ёсць крытэрый. Сярод там было 5 этих солусов, так? Ці солы, хутчэй. І тут як бы адна гісторыя. Тыя пратэстанцкія канфесіі, якія ў цэнтры свайго рэлігійнага жыцця маюць чытанне Бібліі, могуць Біблію цытаваць па вершах, могуць абменьвацца біблійнымі цытатамі, гаворачы там, скажем, там, як я, напрыклад, з тых, што я ўжо цытавала, там Неемія 8.1, і будзе зразумела, пра што гаворка. І гэта канфесіі спрыяюць таму, каб людзі чыталі, вывучалі і запаміналі Біблію. Але гэта не значыць, што гэта будзе спрыяць разуменню арыгінальнага тэксту, разуменню ўсёй шматмернасці, ўсёй складанасці гэтага тэксту. І чытанне, ну, што мы таксама дзесь асабліва у канцы 20-го стагоддзя і тое, што выбухнула ў 21 стагоддзе, мы пабачылі велізарную небяспеку, якую нясе біблейскі фундаменталізм. То есть гэта таксама вялікая вельмі з'ява, і абсалютна тэма абсалютна асобнай гутаркі, але біблейскі фундаменталізм это рэальнасць, это адзін з прадуктаў прачытання Бібліі. Каталіцкая праваслаўныя канфесіі маюць Біблію адну з нарматыўных з'яваў, якім па іх жыве царква, ёсць паданне, ёсць пісанне. І паданне адыгрывае важнейшую ролю за пісанне. І там гэта будзе хутчэй, зноў-такі, скажем, калі Біблія выкладаецца абавязкова там в каталіцкіх універсітэтах, каталіцкія універсітэты агульнаадукацыйныя, на любыя там, конечно, там і біёлагі, хімікі, яны не вывучаюць Біблію, але на роўні з хіміяй, біялогіяй, інжынерыяй, лінгвістыкай вывучаецца багаслоўе. І Біблія ў гэтым сэнсе толькі як частка багаслоўя. Я прайшла праз усе выкладанні, праз багаслоўскую школу
от 0 до 2 докторатов, и могу абсолютно конкретно сказать, что Библия найменш вивучаний предмет сярод вибору, який робить студент. Так? Во всім богослов'ї, звичайно, меншість ідзе у Біблію, і звичайно, так само, як показує досвід, звичайно, більш інтелектуали, так? Вони йдуть у Біблію, а у Біблії найменш йдуть у єврейську Біблію, а більше у Новий заповіт. А у Новому заповіті більше йдуть у посланні, чим у Євангелії. І таким чином Біблія у богослов'ї, вона має тільки некий свій сегмент. І так, як звичайно, як будь-який сегмент, це вельми важливо, це подмурок, але це не є те, що буде, що сапраўды, там, що богослови будуть поміж собою обмінюватися біблійними цитатами. Вони не ведають їх. Мне в Бельгії, в Льовені, мне була вельми добра викладчиця молода, яка викладала книгу «Сиходу». І от колись щось ми говорили з нею про библистичные проблемы, и она сказала, я писала бакалавриат по Сиходе, магистрат по Сиходе, докторат по Сиходе, я выкладаю Сиход, я не веду інших книг Библии. Каже, я абсолютно не веду псальмов. Каже, расскажи мне что-нибудь про псальмы. Я абсолютно не веду, я навіть не веду той самої книги роду. Я зовсім не, вона видатний спеціаліст по книзі Сиходу, видатний спеціаліст. Хотя там, конечно, были такие пригоды, коли там моя сусідка здавала ее испыт, что с ее рассказывала, она у ее на испыте, она спыталась, это тебе Ирина рассказала. Некий момент ідентифікувала криницю інформації, бо вона була поза єйними криницями. І як, зрештою, во всіх науках біблістика йде у спеціалізації. Бо ведаць усё про Біблію надзвичай цяжка. Біблія вимагає великої кількості моваў. Даследаванне Біблії вимагає великої кількості моваў. Ведаць гебрайскую, грецкую недостаткова, і арамейскую, і мусіце, як са старажытных мов мусіце ведаць у грецкую, у маім выпадку. Так як я займалася менавіта Бібліяй в контексте старажытных Близкого Сходу, это были все и сумерское, и акадское, и хеттитское, и египетское, и семитское, и там и моабитское, и финикийское, там, ну и трали-вали, и далее поехали. Але старажытныя мовы, это мёртвыя мовы, так? Але при гэтым вам трэба чытаць все ж таки, что чытаць матэрыял это и латина, и сучасныя мовы, и все астатняе. То біблістыка вымагае, відаць, это мовы, але і ведаў ва ўсіх дысцыплінах такой, якой, мусіць, не вымагае ніводная іншая дысцыпліна. Ніводная, увогуле, ніводная іншая дысцыпліна не вымагае такой колькасці ведаў біблістыка. І таму, конечно, біблістыка гэта... То есть Библия не есть вот такой вот агульной ареной, где все сустракаются. Библия есть агульным подморком, Библия есть пунктом сборки, худшей, так? Вот это вот так. И Библия есть пунктом, где все самоидентификовываются с ею. То есть все могут с ею идентификоваться. Але каб яе вот ведать, каб яе сапраўды десь на таких, на глубоким узроўні разуметь, я думаю, что этого... Я не скажу, што якімось біблісты нават і все разумеюць, так? Што сапраўды гэта тэкст, які заўсёды на вырост, і ў Бібліі чым больш ты ведаеш у Бібліі, тым больш ты не ведаеш. Заўсёды так. Чым больш ты ў Бібліі разумееш, тым больш ты ў ёй не разумееш. То есть она заўсёды вот раскрывае гэтыя некія новыя светы. Я скажу всюди так во всіх науках, чим більше ведаєш, чим Відаць більше так. не ведаєш. Я Відаць жартую. так. Правда, шановне господарство, хутка буде наша зустріча близиться до завершення. Ми приблизно до 8 години максимум тут можемо застатися, з уліками ще особистих, може бути, ніяких контактів. Тим не менш, є ще можливість задати короткі питання, отримати короткі відкази, і коли є таке бажання, то, будь ласка. Бо многія з гэтых пытанняў, у тым ліку сёння задаваных, неаднаразова абмяркоўваліся якраз цягам гэтага месяца падчас рознага кшталту круглых сталоў, сустрэч і лекцый. Часам вельмі падрабязна і намнога больш эмацыйна, чым сёння па-рознаму бывала. І гэта таксама нармальна. Я шчаслівы, што такая дыскусія адбылася. Ці ёсць яшчэ пытанні да спадарні? Я яшчэ пытанне хочу задаць. Ну, пытанне наконт такой тэмы, як біблійная анамастыка. Што вот калі браць габрэйскі тэкст о танах, ён уключаецца прыблізна 2800 аномаў. Калі мы бяром грэцкі тэкст, там десяткі тысяч аномаў. Одно габрэйскае імя мае десяткі формаў у грэчаскім тэксце.
і ў лацінскім. Як вы вот гэтую справу вырашаеце? Пакуль што ніяк. Пакуль што мы толькі усведамляем, што это велізарная праблема. Мы ведаем, што як бы у Беларусі ёсць некалькі традыцыяў засваення біблійных імёнаў. Мы таксама пра гэта ўжо казалі, мы вот на круглым стале па перакладах Бібліі мы згадывалі, што ў нас толькі Ісус мае 3,5 варыянты вымаўлення і Ян 4 варыянты, так? Мае добаўце яшчэ. Я не сумняюся, што могуць быць іншыя, У нас, я вам скажу, у нас прынцып вельмі просты, ён такі два правілы. Всяго толькі, бачыце, як это все просто. Правіло нумар 1 – гэта перадаваць онімы, то значыцца і геаграфічныя назвы, і асабовыя імёны, і там, скажем, гідронімы, і все, што хочаце, перадаваць максімальна блізка да арыгіналу. Правіло нумар 2 адмяняе частку правіла нумар 1, бо яно гаворыць так, апроч, мы перадаем все онімы максімальна блізка да арыгіналу, і тады пункт 2, апроч выпадкаў вельмі вялікай ступені засвоенасці гэтых онімаў у мове. І гэта абмежаваны спіс. Мы яго яшчэ не склалі, яго трэба скласці. Это не так много, это будзе пару десяткаў ад сілы, так? Можа і менш. Імёнаў, якія вельмі моцна якія маюць вельмі вялікую за сабой традыцыю засваення ў мове. Праблема ў тым, што яны маюць рэдка адну, хутчэй 2, а то і 3 традыцыі засваення ў адной беларускай мове, все таму, што не была перакладзеная Біблія на пачатку 20-го стагоддзя, якая зняла бы гэтыя праблемы. Таму, безумоўна, гэта пакуль што вялікае пытанне, і хоць яно для перакладу, яно ўвогуле нічога не вырашае, зусім для перакладчыка это зусім дробная рэч, таму што многія тыя імёны, яны сэнсавыя ў гебрайскай мове, яны маюць нейкія свае, яны маюць празрыстыя этымалогіі ў гебрайскай мове. Мы ж не будзем іх перакладаць, каб яны былі празрыстымі. Яны будуць все роўна блізка да гебрайскай. Таму для перакладчыка гэта не важнае і не цікавае пытанне, але яно вельмі важнае і цікавае для тых, хто за гэтым перакладам сочыць. Я вот што хацеў сказаць. Я гадоў 10... Выбачаюся пытанні. Прабачце. Ну я тады пасля хацеў сказаць. Пакуль што пытанні, калі ласка. Нават я один момент дадам, у мяне была прапанова беларускі слоўнік стварыць, якраз у даўніму, жартую, я выбачаюся. Вы былі не першыя, мы пра гэта казалі, там, дзе пра гэта мы казалі, што ў нас ёсць беларуская праваслаўная мова, ёсць беларуская каталіцкая мова, што ёсць, спакойна можна рабіць гэтыя слоўнікі, беларуска-праваслаўны перакладаць на беларуска-каталіцкі. Можна, спакойна. Дзякую вялікі за ваше разважанне, пытанні і ўвогуле роздум на гэтую тэму, якая заяўлена як тэма лекцыі. Я хацела запытацца, кожны беларус, які зрабіў, магчыма, свой першы крок да Бібліі, прайшоўшы ў нацыянальную бібліятэку на міжнародную выставу «Беларусі Біблія», 3 наступных крокі, якія павінен зрабіць, на вашу думку? Прачытаць Біблію. Это першы крок. Прачытаць Біблію з каментарамі, с разумением. Это 3-й крок. Это другі і 3-й крок. Этого дастаткова. А далей просто там, потому что тут вот это пытанне про чалавека, а есть яшчэ вот то, что про што я казала, есть яшчэ пытанне культуры. Так, як культура засваяе тэкст. І гэта таксама вельмі важна. Значыць, 3-й крок, вот хутчэй, можна сказаць, першы крок прачытаць, другі крок прачытаць з каментарамі і прачытаць, што за гэта можна, і 3-й крок ужываць. Это значыць, сапраўды уводзіць у свой навуковы ўжытак, у тое, над чым вы працуеце, ужываць тое, што вам падасца важным і цікавым з Бібліі. Такім чынам, і, конечно, гэта будзе вельмі важна для культуры. Ну і тады я, можа, хацела б сказаць, што, напэўна, не варта сумнявацца ў тым, ці трэба выдаваць пераклад Бібліі на беларускай мове. Я веру тут поэту, если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно. Коли будет выдадена Библия, то уже зразумела по колькости наведвальных у выставе, что это беспрэчна, трэба кожнаму. Дякую. Мы не сумняемся, што гэта трэба. Мы
тут пытанне не ў тым, ці гэта трэба, бо на это пытанне ёсць адказ, это трэба. Пытанне ў тым, ці это магчыма. Вот гэта зусім іншае пытанне. Пытанне ў тым, скажем, мы, як мы ёсць, нашыя магчымасці абмяжоўваюцца магчымасцямі перакладу, навуковага адаптавання перакладу, каментару, лінгвістычнай, філалагічнай, мастацкай працы. Все, а далей, каб яно дайшло праз гутенбергаўскае вынаходніцтва да Беларусі, гэта ўжо хтосьці іншы мусіць рабіць. Можа, не толькі гутенбергаўская. Ну, яшчэ постгутенберг у нас электронныя носьбіты, гэта наш наступны крок у інфармацыйнай рэвалюцыі, все электронныя носьбіты інфармацыі. Таксама, калі ласка, таксама это все можа быць, конечно. Памятаеце, ад скрутку ад сувоя перайшлі да кодекса, а цяпер ад кодекса вярнуліся да скрутку. Круцім. Зноў круцім. Ці ёсць пытанні яшчэ да спадарні Ірыны Крыловскай? Якія папулярныя каментары ёсць такія вось на прыбрацца нового запавету? Што вы можете парэкамендаваць? Я разгублюся, таму што каментароў так многа. Ну, што вы можете парэкамендаваць? Гледзячы, што вы хочаце, гледзячы якую кнігу, гледзячы якога кшталту каментары, пра што каментары, куды арыентаваны, іх сапраўды гэта цэлы свет каментавання Бібліі. Просто вот так вот вам сказаць, ну што, я нават не ведаю, што. Почитаете там Раймонда Брауна и что? Сёння на круглым столе по сучасных біблістычных даследаваннях у Беларусі якраз прыводзіліся вот просто бясконцыя спісы таго, што варта было б пачытаць вот на пытанне, на другі крок Бібліі з каментарамі. І да слова, вось да таго акцэнту, который спадарня Ірына зрабіла, зноў жа на прыкладзе вот, дачынення да праваслаўнай традыцыі, быў зроблены аналіз на прыкладзе зборніка «Скрижалі», который Беларуская праваслаўная царква выдае, фактычна біблістычнае даследаванне у дзвюх версіях, у дзвюх серыях, новазапаветная частка і старазапаветная частка. То акурат як на дзіва, апошнім часам менавіта старазапаветныя біблістычныя даследаванні ў Беларусі пачынаюць набіраць моц і з'яўляецца, напрыклад, у межах праваслаўнай традыцыі, у межах выкладчыцкай, навуковай працы той же Мінскай духоўнай акадэміі, акурат старазапаветныя біблістычныя даследаванні становяцца больш папулярнымі, на дзіва это ўсіх здзівіла, чым новазапаветныя. Но гэта новае менавіта для нашай праваслаўнай царквы, таму што для свету гэта не новае, гэта сапраўды, паглядзець, Скарына перакладаў менавіта стары запавет, і новы запавет он перакладаў толькі як ужо менавіта ў літургічных і малітоўных мэтах у сваім апостале, пасланні. Это зноў-такі розныя мэты, розныя задачы. Калі у вас пытанні на адказ, тут я можа не пагадзіўся, калі не буду у спрэчку, дыскусію ісці, бо фактычна новазапаветныя кнігі Скарына амаль, прасцей кажучы, дабіў. Фактычна кажучы, на той час ужо у Валахі і Макаріем выпушчаныя былі Евангеллі. Скарына публікуе стары запавет у Празе, магчыма, цалкам. У Вільню прыязджаючы, ён фактычна дадрукоўвае тое, што на славянскай мове адсутнічала з новага запавету, апрача хіба апакаліпсісу. Тут мы яшчэ не ведаем увогуле, колькі Скарына зрабіў кніг, мы гэтага не ведаем, мы маем тыя 23 кнігі старога запавету, але па ягоных прадмовах відавочна меў на ўвазе 46. Відавочна ў яго, магчыма, што ён выдаў больш, альбо падрыхтаваў і не выдаў, альбо прапала, мы гэта не ведаем. Але паглядзіце, у Скарыны была задача, якую ён дакладна акрэсліў у сваёй прадмове адразу, што гэта Богу качце і людзям паспалітым к добраму навучэнню. Значит, задача была это менавіта улучшэнне, зноў-такі ўвядзенне Бібліі ў жыццё, інтэлектуальнае жыццё кожнага чалавека, ўвядзенне чалавека ў свет Бібліі, гэта двайны рух. І таму тут не здарма ён пачынае з еврайскай Бібліі, з старога запавету. Таму гэта у сучасным свеце таксама старазапаветныя даследаванні пераважаюць па колькасці і па зацікаўленасці новазапаветныя. Новазапаветныя маюць больш эклезіастычнае прымененне. Я баюся, каб мы за рэгламент не выйшлі, але дазволю яшчэ адно пытанне, можа, з аўдыторыі задаць. Уже была рука одна. Так, ласка. Очень извиняюсь, может быть, не совсем по теме, но хотя бы несколько слов. В том же ключе, как вы говорили о Беларуси, которая не успела в свой поезд, об Украине.
Украине? Можете сказать в этом плане несколько слов? Украина ў 19 стагоддзі выдала свой пераклад друкаваны. А потым былі зноў-такі быў пераклад. У Украіне цяпер ёсць некалькі розных перакладаў Бібліі. У Украіны нашмат меншая з гэтым праблема, чым у Беларусі, хаця украінскія біблісты са мной не пагодзяцца, таму што яны бачаць у кожным перакладзе вельмі вялікія праблемы, бачаць патрэбу ў новым перакладзе. Але в Украіне сам увогуле багаслоўскі рух у 19-20 стагоддзі і у тым ліку біблістычны рух быў нашмат большы, чым у Беларусі. У Беларусі зусім іншая гісторыя. У Беларусі, бачыце, ўжо дзесьці ад другой паловы 17 стагоддзя там ту крышечку, ну там хутчэй лінгвістычна мяняецца, інтэлектуальна не мяняецца, все роўна все друкуецца. Але в 19 стагоддзі пачала в 19 стагоддзі ўжо фактычна вся інтэлектуальная і багаслоўская, і філасофская беларуская думка, якая развівалася папярэднія стагоддзі. Уже ў 19 і 20 стагоддзі, на пачатку 20 стагоддзя, яна выціскаецца ў літаратуру. Таму, скажем, для Беларусі корпус беларускай літаратуры адыгрывае нашмат большую ролю, чым для іншых традыцый. Таму што сапраўды беларуская літаратура взяла на сябе тое, што не было паралельна з ёю. Вот і філасофію, і тэалогію взяла на сябе літаратура, яна там выдатна можна беларускую ту думку можна прасачыць у літаратуры просто цудоўна, але, конечно, гэта, мне здаецца, ніхто спецыяльна не даследаваў, а так толькі фрагментарна. Але у Украіне нашмат лепшая сітуацыя з гэтым. В Украіне цяпер і вышэйшых установаў нашмат больш, дзе і выкладалася, і выкладаецца цяпер, якія новыя паўзнікалі. Таксама паўзнікалі установы, дзе выкладаецца Біблія. І перыёдыкаў многа выходзіць, дзе, калі не ўласна біблістычныя, то прынамсі багаслоўскія з Бібліі, нашмат больш. У Беларусі няма па-беларуску нічога зусім. Вот гэты зборнік, про які я згадаў, ён абсалютна дамінантны, ён расійскамоўны, гэты лухот з крыжалі. Ён не па-беларуску, там па-беларуску могуць быць матэрыялы, але ён сам расійскамоўны. І па-беларуску не. Па-беларуску наогул біблістыку пісала, вот так вот вялікія кнігі пісала, віда, толькі Галіна Сініла. А больш, мусіць, і ніхто. Таму што там, калі ў мяне што ёсць, то, звычайна, это малымі фарматамі. І зноў-такі тое, што в 17-м годзе было, вы можаце знайсці і пачытаць тое, што я пісала ў 17-м годзе. Але гэта не параўнана, это крохатна, это зусім малюсенькая частка той працы, якая мусіла бы быць зробленая не толькі мной, і ўсімі, хто можа гэта рабіць, увогуле культурай. Шановне господарство, дзякуй вялікі. Я бачу рукі і ахвоту яшчэ задаваць пытанні, але прапаную гэта зрабіць ужо ў індывідуальным парадку. У гэты ж момант дазвольце, па-першае, падзячыць шановнай гаспадарыне Ірыне за цудоўную лекцыю, которая відавочна выклікала і цікавасць, інтарэс і жаданне абмяркоўваць і дыскутаваць. З іншага боку, запрасіць вас да яшчэ больш цеснага і плённага наведвання выставы. Працы ў бібліятэцы, вы ў бібліятэцы, таму не магу не запрасіць вас да нашых збораў, у нас ёсць што вам паказаць. Не толькі выстава вернецца ў свае далёкія краіны, адкуль прыехала, экспанаты разыдуцца па ўсім свеце, але у фондах бібліятэкі застануцца не толькі каталогі гэтай выставы, але шматлікія вельмі каштоўныя, вельмі цікавыя старажытныя рукапісы. У нас іх багата рознымі мовамі пісаных. Ёсць цудоўныя першадрукі, старадрукі, ёсць цудоўныя сучасныя выданні, бібліістычныя даследаванні, у якіх многія з названых агучаных сёння пытанняў часткова ці цалкам, скажем так, прааналізаваных таксама асвятляюцца. Я вас шчыра запрашаю да таго, каб абмяркоўваць гэтыя пытанні з калегамі тут на выставе. У нас ёсць што паказаць, ёсць што прадставіць. Шчыра запрашаю апошнія дні выставы яе бачыць. Літаральна ў нядзелю выстава закрыецца і ўжо больш яе не будзе. Можна я яшчэ апошнюю капеечку ставлю, што я сёння выкладала тэарэтычную частку пра Біблію, пра то, як Біблія фармавала наш свет. Заўтра там дамовіліся, я буду рабіць нефармальную экскурсію на выставе. Это будзе практычная частка, дзе я буду там, хто прыйдзе, я гэта все раскажу і пакажу на матэрыялах гэтай выставы. Агучце час.